Так, ёсць. Вітаю. Вітаю ўсіх. Вітаночки, тэнчык. Вітанкі. Так. Зараз пачынаем. Гук ёсць, я ёсць. І зараз пераправяраю яшчэ. Ці не зацішае мяне Windows, як звычайна. Мне падаецца, кожны раз перад стрымом буду гэта правяраць цяпер. Вось. Не, ўсё нормально. Добра. Сёння мы гуляем у Міо. Далей праходзім. У нас засталося вельмі абмежавана па часе, насамрэч, каб атрымаць ключыкі. Засталося ўсяго 4 дні, калі дакладна 3 дні і 23 гадзіны. Калі мне стыксы дадуць за 2 дні да рэліза, а рэліз у нас ці не на гэтым для тыдні. Мне падаецца, на гэтым нават тыдні будзе. Зараз я хуценька праверу, калі стыкс. У нас усё так накладваецца адно на адно. А я яшчэ на гэтым тыдні буду з гэтымі самымі. Так, рэліз. Вось он. Мне, па ідэе, стыкс сёння будзе. Нават, па ідэе. То бок, ну, ён 19-го мне павінна заранее за 2 дні там нешта такое. То бок сёння ўвечары, хутчэй за ўсё, стыкс у мяне ўжо будзе. Але мы будзем дабіваць Міо ўсё ж такі. Стыкса не будзем пачынаць, таму што і Міо засталося ўсяго нічога, а я вам нават аднаго ключка не выбіў. А хочацца Міо яшчэ і дапрайсці, так што паглядзім. Глядзіце, я ўсё яшчэ бегаю з дакументамі, у мяне яшчэ мае прыгоды не скончыліся. Вось. І на гэтым тыдні таксама могуць быць нейкія скарочаныя стрымы. Сённяшні стрым таксама можа быць скарочаным. Усё залежыць ад таго, ці напішуць мне наконт дакументаў, ці не. Вось, і калі мне напішуць, таму што мне сказалі, што сёння там будзе гатова, а калі канкрэтна не ўдакладняюць. Ну вось, ну так, я буду бегаць, гэта прям, не гледзячы на ўсё, гэта самае прыярытэтнае, што мне патрэбна рабіць. Вось, там будзем займацца гэтым. Так, зараз удакладнім. Наконт дакументаў? Блін, гэта мяне назад закінула. Ну добра, ладно, мы давайте запісы, якія чыталі, мы чытаць яшчэ по другому разу не будзем. Я просто спадзяваўся, што гульня хаця бы захавае мяне. Яна як Hollow Knight, яна не захоўвае там, дзе ты стаіш, яна захоўвае толькі там, дзе ты гэта самае. Яна захоўвае там, дзе ты быў, ты апошні раз прысядаў на скамеечку, то бок па сутнасці я тое, што архівы там чытаў, яна гульня не запомніла. Не, пачакайце-ка, яна запомніла. Яна як мінімум ведае, што мапу я там адчыніў часткова. Цікава. Ось. Ну і глядзіце, сёння зноў жа, сёння можа быць стрым нават, калі мне напішуць, я вам об этом скажу, і мы будзем скончваць стрым дзесьці трошкі раней, чым, ну, разлічана. Блин, прыйдзецца ўсё гэта абыходзіць, да? Так, прыйдзецца. Прыйдзецца проста раней скончыць, і я пабягу з дакументамі, але гэта невядома, ці будзе, ці і калі, і пытанняў, карацей, шмат. Вельмі пакуль не зразумела. Але ў астатнім з дакументамі пакуль нармальна ўсё. Там можна, я думаю, што ўсё ў парадку будзе. Вітаю, VRV Gaming, вітанечкі. Так. Пум-пум-пум. Нагадваю, што я, па сутнасці, магу выбіць вам ключык на Міо, і, мне падаецца, я нават ведаю, як мінімум зразумеў, што мне рабіць. Там было паведамленне, ну, запыт. А нават гэтую штуку я не адчыніў. Давай, ляці. Ляці. Карацей, у мяне, для таго, каб аддаць вам ключык, мне патрэбна сабраць 5 пакояў, знайсці 5 схаваных пакояў перлін. Я падумаў, і мне падаецца, калі я правильно разумею, то у нас ужо ёсць 3. Гэта вось галасы, і 3 штукі у нас ёсць. Я так думаю, альбо не, пачакайце-ка, вось гэта. Гэта галасы, просто галасы, вось гэтыя. Галасы перлін. Не галасы, а даклады. Вось, яны ў сакрэтных розных штуках былі. 2 я ўжо знайшоў. Калі я правильно разумею, то ў іх будзе 6. Ой, амаль упаў. Ось, так што вельмі верагодна, я магу, як толькі я
там пролезу, проверю ўсё, то я, в прынцыпе, вам магу... Ой. Што за цікавае месца такое, і чаму я там не магу нічога зрабіць? Там наверх быццам бы можна пролезці. А, ну, я, падаецца, ўжо залазіў. Не? О. Добра. Мне падаецца, там можна неяк пролезці, там ёсць сакрэтны пакой. Мне хочется туды залезці, просто мне падаецца, я там час змарную просто. А, я уже сюда забираўся. Усё, вось і адказ мой. Вось. Гэтае месца мы ўжо даследавалі раней. Так. Мы ўжо чыталі гэтыя справаздачы. Я думаю, што гульня запомніла, якія я чытаў, якія не. Таму пабяжым наперад. А то матурга нейкі пачак на прыгажосць выдалі, а я толькі ж перапрайшла. Блін. Я думаю, што таматурга да таматурга мы яшчэ вернемся, дарэчы. Я думаю, будзем яго праходзіць. Вось. Просто дагэтуль гэта была моя адзіная трэніроўка польскай, і зараз я рэгулярна займаюся 2 разы ў тыдзень з настаўніцай. Вось. І прагрэс ідзе значна хутчэй. Пры гэтым у нас наслаиваюцца нават гульні, мы тое, што ёсць, не паспяваем праходзіць. Ось, таму пакуль таматург на паўзе, але я ўпэўнены, мы да яго вернемся. Не факт, што мы вернемся нават у польскім, ну, з польскім, з практыкай польскай. Вось, але будзем далей. Я не ведаю VRV Gaming. Я у голас гэта зачытваць не буду. Так, вось гэты запіс мы яшчэ чыталі. 9-я планета, якую яны знайшлі. Глядзіце, для тых, хто не ведае, што мы зараз робім увогуле. Окей, добра, зразумеў. Гэта самае, што мы робім зараз? Мы маленькі робот. Знаходзімся на караблі, на якім зніклі ўсе яго пасажыры. Пасажыры, насамрэч, зараз спойлеры для тых, хто не ведае, але гэта важна будзе для кантэкста. Пасажыры, насамрэч, тут былі ўвесь час. У нас яшчэ шмат да халеры пытанняў, але па сутнасці пасажыры засталіся тут. Просто што мы канкрэтна іх і забіваем паўсюль, калі мы бегаем і б'ем. Дагэтуль думалі мы, што пасажыры гэта людзі, ну, альбо істоты вельмі падобныя на людзей. Вось, але мы гэта самае, ну, па сутнасці на караблі, на які поўны маленькіх роботаў, і яго нават галоўныя пасажыры гэта таксама роботы. Толькі вось пытанне ў тым, што яны падобны на людзей і розум людзей. Пытанняў шмат, як яны такія сталі, чаму яны роботы ствараюць роботаў. Але па сутнасці мы гуляем за андроіда, які з'яўляецца падтрымліваючай сістэмай карабля. У чым наша галоўная мэта, я не ведаю, таму што мы прачнуліся з амнезіяй. Вось, але зараз тое, чым мы займаемся, гэта па сутнасці спрабуем сабраць галасы карабля, каб аб'яднаць у хаця бы, ну, у галоўнай сістэме у хрыбце. Хрыбет гэта месца, дзе аб'ядноўваюцца звычайна, сувязь усяго карабля трымаецца на хрыбце. Але праблема ў тым, што і хрыбет зараз рассыпаўся. І застаўся толькі адзін кіпер, які ахоўніца Шыо, якая паспытала нас сабраць галасы тых, хто застаўся. Вось, па сутнасці, мёртвыя, гэта амаль мёртвая, гэта раслінка, так, ён там па сутнасці адсутнічае. І жывых ёсць рука, вось тут знаходзіцца. Рука адмовілася аддаваць свой голас і чымсьці там далей займаецца ў сваіх лабараторыях. Вось, у нас па сутнасці не хапае. Мы зараз дабраліся да таго месца яшчэ, дзе было вока. Вока гэта назіральная сістэма. Сам карабель накіроўваецца кудысьці ў пустэчу, шукае зямлю абітаваную, то бок гэтыя пасажыры адправіліся, каб знайсці новы дом сабе. Вось толькі не даляцелі, атрымліваецца. І засталіся толькі роботы, якія за гэтым усім назіраюць.
Не атрымалася. Так, добра, гэта справаздача. Так, добра, гэта якраз такі нічога не можа расці на паверхнасці, таму што ўсё шкляная паверхнасць у планеты. Ну добра, так, гэта я памятаю яшчэ. Там мы правяралі нічога такога. Далей патрэбна. Можна пралезці вось там, а можна яшчэ паспрабаваць вось тут. Оп, справаздача яшчэ. 10. Я пачынаю верыць у тое, што мой папярэдні, ну, прэдэсэсар, блин. Той, хто быў да мяне. Давайте так і будзе. Той, хто быў да мяне, меў рацыю наконт усяго гэтага і што гэта падарожжа проклята. Так, 10. Ідэальная планета. Прыгожая, з рознымі краявідамі. Яна магла бы быць нашым домам увогуле радным. Як мінімум тое, што вельмі падобна на тое, што я бачыў у архівах. Акрамя моманта, што яна бясконца знаходзіцца пад ударамі астэроідаў, некаторыя з іх дастаткова вялікія, каб выклікаць масавае выміранне. І гэта не скончыцца ў ніякім бліжэйшым будучым, у бліжэйшай будучыні. Рэшта сістэмы ўсё яшчэ фармуецца. Усе крыху гэта ўжо сумныя. Наступныя крокі не будуць выкарыстоўваць, наступныя нашыя крокі не будуць выкарыстоўваць старыя зорныя мапы, якія нашыя прадзеды ўзялі з сабою. З гэтага моманту мы будзем ствараць наш шлях самастойна. І я не магу дачакацца пабачыць 11. Усё зусім дрэнна шло. Мне атрымаецца тут пралезці? Не атрымаецца. Добра. Оп, а тут у нас гравітацыя ёсць. Так, яшчэ одна частка сістэмы. Якая штука. Шестерні. Гэта, я так разумею, і ёсць самы цэнтр навігацыйны. Вока то назіральная, а тут у нас... Што там тады наверсе? Мне цікава. Так, на нішто з гэтага зачапіцца нельга. Не атрымліваецца. Ладно. Навіны. Тарыфы на ваду падвышаюць сур'ёзна. У мяне даўгі па вадзе на 500 рублёў. Божух на божух. Так. Гэта ў бібліятэку? Пачакайце-ка, гэта штука накіроўваецца ў бібліятэку. У бібліятэку мы не маглі дагэтуль трапіць увогуле. Давайте наверх у абсерваторыю спачатку, а потым у бібліятэку. Бібліятэка вельмі важнае месца. Шмат хто пазакрываўся там, і ў бібліятэцы могуць быць яшчэ адказы на пэўныя пытанні. Абсерваторыя. Адсюль яны хутчэй ўсё пракладывалі свае новыя маршруты. Аналіз планет. Там алево не прайсці? Не, падаецца, не. Аналіз планет. Скан планеты 18054. Атмасфера аптымальная, дастаткова вады, клімат умераны. Так. Высновы. Асноўны кандыдат на каланізацыю. Поўная справаздача дадана ў запісы. Загружаю каардынаты. Памылка. Каардынаты пашкоджаны. Праверка апошніх запісаў. Штосьці мільёны там мінут назад. Даныя правераны карыстачом асма. Праверка голасам. Трошкі раней
Не, пачакайце, які з іх быў раней. Так, вось наступны, які быў бліжэй да гэтага моманту, яшчэ пасля прыкладна 100 тысяч хвілін. Координаты загруженные користувачом Эмбером. Пропуск подорожника. Эмбер. Добра. Мы можем сказать, калі апошняе гэта самае. Эмбер. Незнаёмае імя. Мне падаецца, яшчэ не было у нас Эмбера. Просто есть гэты сам пропуск падарожніка. Колькі гэта будзе? Колькі гадоў назад было вось гэтыя мільёны гэтых хвілін? Так. Я зараз скарыстаюся 157 мільёнаў хвілін назад. Давайте-ка 157 мільёнаў. 157 мільёнаў. Это хвілін падзяліць на 60. Падзяліць на 24. Падзяліць на 365. Блин. Не атрымалася. Не атрымалася гэтую маю камбінацыю зрабіць. Чамусьці Google вырашыў, што не будзе лічыць. 298 гадоў назад гэта было апошні раз. Я учора глядзела на Крисоль Theater of Idols, пакуль стрымліваю свой шапагалізм, але спакуса ё. Згодны. Там, ну, выглядае цікава, але я разумею, што мне няма куды ўпіхнуць яе проста, абсалютна, і няхай яна пакуль пабудзе, я ў яе ўвішліст дадам. Вось, таму што, ну, выглядае цікава, карацей. Але зноў жа, я думаю, што гэта можа быць проста імпульсіўна, калі людзі будуць ўсё яшчэ добра уводзіць, пра яе будуць, тады паглядзім. Можа, набываць не спяшаўся бы. Зноў жа, у мяне ёсць што пагуляць. Тут вось стыкс на выхадзе, я яшчэ міо не скончыў. У Літве зараз дзень незалежнасці. Віншую Літву. Мае віншаванне. Я зараз не магу трохі ў гульню вярнуцца, таму што мне тут Фрэя ўсё проста гладзіцца прайшла. Я прям не буду па крыху такі працягваць. Так, хвіліны. Яшчэ больш ранні запіс. Літаральна праз хвіліну. Зноў жа, каардынаты былі выдалены карыстачом Эмбер. То бок 293 гады назад нехта Эмбер падключыўся да гэтай сістэмы і выдаліў каардынаты. На Total War Empire отправляется колькі? Я за Фрей не бачу. 1000 отправляется. Фрей літаральна зараз стаіць перад монітором і чухаецца. Жадае быць пачуханай, так што вы бачыце чат. Немагчыма нічога за гэтым зрабіць. Вось, калі яна там укладзецца, пойдзе, то я абавязкова вам яе ўключу. Але мне падаецца, яна жадае за хутка час гэта самае карміцца, і мне падаецца, яна жадае, каб яе кармілі проста. На Total War Empire яшчэ 1000 отправляецца. Дзякуй вялікі. Так, чухаю. Добра, трэба знайсці Эмбера. Хтосьці не жадае, каб мы знайшлі зямлю гэтую абітаваную і выдаліў каардынаты. Невядома чаму, але запіс аб планеце застаўся. І ўсё. Пачакайце-ка. Аці. Каардынаты. Анці гэта такі ж робот, як і мы, толькі, як бачыце, яна фіолетавая, і яна жадае знайсці гэту зямлю абітаваную. Яна кажа, што няма магчымасці выратаваць карабель, трэба выратаваць, ну, выканаць асноўную місію. Так, каардынаты згублены. Місія, канец місіі. Пачакайце-ка. Фрэя знайшла мікрафончык стары, пра які ўжо трохі падзабыўся. Знайшла, дастала яго з тумбы. Там у нас чайлдока няма. Просто звычайна туды не так шмат лезуць. Ёй трэба. Так, это яе мікрафон. Можа, яна свой стрым збіраецца сабраць, а я ёй перашкаджаю. Так, канец місіі. Карабель не можа дасцігнуць свайго прызначэння.
Я ведала гэта ўжо некаторы час, але я ўсё яшчэ спадзявалася. Якое ж глупство. Я жадаю выратаваць Клія. Што так, хто такая Клія? Вельмі моцная. Кожны трэмор, які яна выклікае, гэта шок да майго ядра. Таму што я ведаю, што за боль ляжыць за гэтым. Але падтрымліваць гэтае бессэнсоўнае падарожжа, ведаючы, што без сумневу, што яно правядзе нас нікуды, гэта нават горш. Гэта быццам бы прымушаць яе да цэлай бясконцасці пакут. Я не магу гэта больш зрабіць. Нават для ўсіх. Выбач. Што? Запіс Перліны. Апошняя інструкцыя. Апошняя інструкцыя. Вось яна дадатковая. Гэта патрэбна зрабіць. Выбач, што гэта цяжар паў на цябе, Аці, але мы не можам далей працягваць так. Калі ён знік, я адчуваю сябе слепым, не ведаю, здервянелым. Я не ведаю, куды я іду, я не магу чыць іншых. Я зноў буду адна, альбо адзін, не ведаю, калі б не ты. Быць адсечаным, гэта такое дзіўнае адчуванне. Тое, якое не чуў, альбо не чула самага моманту майго усталявання. Ці няўжо мне прыйдзецца жыць так? Гэта даволі пужаюча і трошкі вызваляючае. Але мы не можам заставацца без мэты назаўсёды. Мне для цябе ёсць адна апошняя задача, і гэта, магчыма, самае важнае, якую я калі-небудзь табе дам. Калі ласка, знайдзі каардынаты. Калі ласка, мне патрэбныя каардынаты, знайдзі іх. Апошняя інструкцыя. Гэта хутчэй за ўсё ад сэрца? Загад. Там цэлая Вы глядзіце, якая хрень там. Там нейкая чорная яйка, з якога цячэ вось гэтая брудная вада, якая затапіла частку карабля. Яно быццам бы адсюль і быццам бы не адсюль адначасова. Давайте ў бібліятэку. Вада цячэ з бібліятэкі, я думаў, што ў бібліятэцы будзе адказ на гэта, але не, там нейкая вось гэтая яйка. Праблема ў ім. Оу. Здоровенный робот тут валяется, просто мертвый. Дзіўны курыо. Старажытныя артефакты, якія хутчэй за ўсё выкарыстоўваліся падарожнікамі ў іх жыцці. Абутак. А чаму тады прадметы такія маленькія, якія падарожнікі? Можа, яны мініатюрызіраваныя? Карацей, глядзіце. Моя бягучая тэорыя, што мы бачылі гіганцкую кнігу і ўвогуле па тыпу як гіганцкі стол, быццам бы гэта ўсё мы у нейкай такой, карацей, мы па тыпу вельмі мініатюрызаваныя істоты тут зараз. І моя думка, а што я тут? Я не магу выбрацца просто. Я тут нічога зрабіць не магу. Вось, што мы насамрэч мініатюрызаваны карабель. Мы не сапраўды, тыпу, гіганцкая нейкая машына. Мы насамрэч вельмі маленькія, супер маленькія. І мы, гэта было зроблена спецыяльна, каб карабель, вось гэты каланізацыйны карабель, ён быў спецыяльна на такім выглядзе адпраўлены, таму што маленькі аб'ект прасцей разагнаць. І для гэтага мініатюрызавалася ўсё. У тым ліку і людзі, якія на ім падарожнічалі. То бок гэтыя людзі, яны былі запіхнуты ў робатаў, спецыяльна маленькіх робатаў, спецыяльна, каб прайсці наперад, каб праіснаваць як бы, так? І калі яны дабіраюцца да гэтага самага, дабяруцца да зямлі сваёй абітаванай, то тады яны зноў зробяць, вярнуць сабе выгляд людзей нейкім чынам. Гэта ўжо не важна. Вось толькі гэта ўсё не атрымалася, падарожнікі звар'яцелі чамусьці. Вось, а сістэмы пакрыху прыйшлі ў заняпад, і ў выніку вось мы тут.
І тады пытанне, навошта было рабіць, яны спецыяльна для сябе рабілі маленькія вось абутак, напрыклад, альбо нейкія штукі, каб захаваць, пытанне такое. Типу, каб адчуваць сябе людзьмі, яшчэ не роботамі. Так, праблема. Мы не можам прайсці далей, я просто не бачу тут прахода. З абсерваторыі там таксама, падаецца, не скокнуць, а ніяк. То бок мне прыйдзецца хутчэй за ўсё шукаць іншы шлях. Каб тут добрацца. Ну, да бібліятэкі, да астатніх. Альбо там неяк скарот можна будзе адчыніць. Так. Тут же нідзе не выйсці, правильно? Ну так, гэта максимум, куды я магу забрацца. Не, туды я таксама не забяруся. А, не, пачакайце-ка. У меня ж ёсць здольнасць хутчэй рухацца трохі. Не, тое ж самае. Добра. Тады мы можам, нам прыйдзецца вярнуцца зараз. У мяне ёсць пара месц, якія я ждаў праверыць. Так, адно з іх, памятаеце, мы вызвалі аднаго з роботаў. Вось, я жадаю... О, блин, памылку зараз зрабіў. Оп. Паляцеў. Так, зараз наверх полезем. Аднаго з роботаў мы... ажывілі, што мяне вельмі здзівіла. І вось мне падаецца, што гэтага робота трэба праверыць, як яна там. Просто мы ажывілі, яна як быццам бы драўляная была нейкая, супер дзіўная. Трэба гэта праверыць. Так, тут унізе павінен быць скарот. Мяне цягнулі, што там з яйкам? Зноўку псута прасочваецца. Ну, тыпу таго, просто там з яйка цячэ вось гэтая брудная вада, ну, дрэнная вада, як яны называюць. Мне што так яны клічуць. Вось, і яна цячэ ўніз карабля. То бок яна... Я не ведаю, карацей. Да яйка я не дабраўся, таму што там праход заблакаваны. Вось, там я нават не ведаю, наколькі гэта магчыма, там што там за праблема. Так. Ай-яй. Так, ёсць. Приземліліся. Оп. Ідзем туды назад. У нас, па сутнасці, павінна з'явіцца тэлепартацыя зараз. Гэта не будзе праблемай. Я жадаю праверыць нашага вось ажыўленага робота і далей будзем глядзець па сітуацыі. У мяне яшчэ адна думка была, што праверыць. Я там у горадзе бачыў цікавае месца, якое можна было... Я не ведаў, як залезці там, каля трубы вось такой падобнай, як вось гэтая, каля якой я зараз знаходжуся. І мне падаецца, зараз ужо, калі мы маем магчымасць лазіць, мы можам у горадзе зноў праверыць тое месца. Таму што, па сутнасці, нам караскання вось гэтага павучынага не хапала. Так, а дзе? Вось тут, дзесьці. Пум-пум. Мы шукаем зараз, як тэлепартнуцца назад. Из-за таго, што я вярнуў кіпера, ахоўніцу, вось гэтую. Угу. Дзякуючы ёй можна тэлепартнуцца. Так. А дзе мне бліжэй за ўсё? Вось тут мне будзе хутчэй за ўсё. Знайсці якраз такі таго дзіўнага робота. Вось, дарэчы, наступствы вады вось гэтай, якая зверху цячэ. Вось гэта месца, яно літаральна заліта гэтай вадою дрэннай. І наступствы літаральна бачныя, прям, як яно адбываецца. Пад намі вось яна знаходзіцца. І там зверху ўсё гэтае прарасло.
і звар'яцела літаральна можа быць поўнасцю ад вады. До конца я не ўпэўнены. У пасудзіны зараз таксама даўгі па вадзе. Мне падаецца, наадварот, у пасудзіны павінна быць менш вады, чым зараз. То бок праблема ў тым, што яе наадварот шмат. Трошкі наадварот. Так, а дзе гэты робот тады? Куды яны падзеліся ўдваіх? А вось яны, вы глядзіце. Так. Пашкоджанні, нанесены па ворагах, часова павялічваюцца, калі выкарыстоўваюць сейл. Сейл — гэта палёт. Ага. Ветразі. Ну, крацей, ветразі... Блін, з імі паразмаўляць нельга. Але вось яны чыляць. Бачыце правага робота? Ён літаральна быццам бы як драўляны, альбо што. Ну, крацей, ёй вельмі дрэнна. Але яна вярнулася. Камунальнікаў гэта не цікавіць. Вада ў вас, ну і што на падлозе. Плаціце. Ну так, праўда, праўда. Так, гэта я куды? Гэта я невядома куды. О, дарэчы, яшчэ одно месца ёсць, якое праверыць. У нас шмат насамрэч месцаў, якія можна правераць. Опанькі. Ну, цікава. Бо карасканне гэта адкрывае прям столькі магчымасцяў. Просто ачмурыць. Абсолютно по-іншаму зараз перабіраешся па месцах. Пачакайце-ка, я тут не быў? Як так? Мне нават слаба верыцца, што я толькі зараз гэтае месца знайшоў. Не можа быць. Ну ладно. Вось гэта неадчыненая лакацыя. Дарэчы, тут, я думаю, я магу дабрацца да бібліятэкі адсюль. Разумеў. Я думаю, тут мне можна просто... Там складана будзе. Блин, а як? Нешта не разумею. Таму што па сутнасці мне патрэбна дацягнуцца да вось той гэтай. Блин. Не разумею. О, атрымалася. Механічныя рэшткі. Второе ядро. Адзіная праблема, у мяне толькі 2 пашкоджання, якія я магу атрымаць, каб выбрацца. Оп, усё, выбраліся. І гэта ўсё насамрэч, тут не тое, каб штосьці ёсць. Трэба вярнуцца назад, каб захавацца. Таму што мы пазнаходзілі рознае. Лепей захавацца зараз. І потым пайсці даследаваць штосьці яшчэ, таму што гэты тупік быў. Ёсць. Павучынае прасоўванне, так. Я не ўпэўнены, ці было ў нейкай гульні такое ж самае. Таму што яно адчуваецца вельмі свежо. Прям незвычайна. Ну, сярод платформераў. Таму што звычайна платформеры гэта ўсё ж такі платформеры, а вось магчымасць проста караскацца абы-як, і пры гэтым гэта, ну, збалансавана і часткай паркура з'яўляецца, вось гэта цікава. Так, эту штуку мы закрылі поўнасцю. Тут у мяне скарб усё яшчэ адзначаны, я яго не сабраў. Я ведаю пра гэта. Тут у мяне скарб адзначаны, але я яго збіраў, падаецца. Пакіну пакуль, можа быць, пераправерам. Што мне яшчэ засталося? Там зверху нічога не магу.
І гук гэта, так. Саунд-дызайн добры. Ну, здольнасцяў дакладна, яно прыемна ўсё загучыць. Так, можа быць, паспрабаваць да рукі вярнуцца, але я не думаю, што рука нас зноў пусціць. Так, што я яшчэ мог не праверыць тут? Во, вось тут да халеры ж месца просто неправеранага. Вось тут розныя штукі. Там прям можна палазіць. А я хацеў у горад вярнуцца, насамрэч. Горад і праверыць. Дарэчы, вось гэтае месца, яно так там полностью не праверана. Яго можна зараз ужо можна даследаваць трошкі больш. Вось. Тут сцяну патрэбна прабіць, якую не прабіць, таму што у нас здольнасці такой няма. Хапае, карацей, хапае у нас праверкі, але ў асноўным усё, што я бачу, гэта ў межах горада. Вось эту штуку я жадаю праверыць. Вось тут наверх пралезці. Глядзіце, зараз я з павучыным гэтым карасканнем магу проста залезці наверх і вылезці вось на гэтую штуку. Я думаю, я магу штось там знайсці. Давайте зараз да яе. Так, вось сюды бліжэйша. Там, магчыма, можа і лакацыя якая будзе далей. Пролезлі. Яшчэ вышэй. Там нельга просто так наверх? Не, нельга. Вось гэта можам, не можам адрамантаваць яго. У мяне ўсё адчуванне было, што мы можам пачаць гэтых роботікаў адрамантаваць. Нагадваю, што адно з выпрабаванняў, якое мне патрэбна зрабіць, гэта прынесці 5 целаў у гэта самае, у пакой Эгіса. Не ведаю, што за пакой. Мы Эгіса гэта быў босс, я ўпэўнены. Вось, але гэтага босса я не ведаю, блин, як мы пераможам. Ну, тыпу, мы яго ўжо перамаглі, і чаму, як мы прынесем туды целы гэтыя, я не ўпэўнены. Так, там можна наверх неяк. Пачакайце-ка. Так, я сюды я бачу. А я думаў, з гэтай канструкцыі яшчэ. Там туды наверх яшчэ патрэбна праверыць будзе. Оп. О, вы глядзіце. Запіс паралельны. Я думаю, што гэта якраз такі тое штукі, якія мне і патрэбна знаходзіць, я не ўпэўнены, але я буду дасылаць канкрэтна знаходжанне вось гэтых штук. Так, ёсць. Нашая віна. Усё нашая віна. Лура была падаховай, а мы яе падвялі. Нашая віна. Мы не змаглі абараніць мару падарожнікаў ад машын. Нашая віна. Мара падарожнікаў ад машын. Добра. Нашая віна. Зараз мы раз'яднаныя, але ўжо было занадта позна. Яны ўсё згубілі. Нашая віна. Хутка стане холодна. Мы адчуваем, як ён пачынае нарастаць. Ну, холод. Па-за нашымі сценамі. І мы нічога не можам зрабіць, каб яго спыніць. Нашая віна. Яны могуць супраціўляцца. Яны не будуць супраціўляцца яму. Іх адчай занадта высокі. У іх няма ніякай волі жыць. І гэта нашая віна. Я так разумею, што гэта якраз такі думкі, забыўся, як называецца гэта самае. Голас. Карацей, сістэма, якая тут была ў горадзе. Ён на самы адчайны быў. Увогуле гульня аказалася цікавей і прыгажэй, чым я думала, хаця гэтай платформы я бы не выцягнула. Не, гульня прям кайфовая. Типу, яна кайфова зробленая. Так, тут я не магу адпачываць, таму мы звонку палезем. Я думаю, мы звонку можам яшчэ палазіць. Оп. Інакш на халеру гэтая ўся канструкцыя, правильно? Блин, на халеру вы так зрабілі, а? Так же цікава было, а? Мне хацелася далей даследаваць. А ўнутр трубы я туды не залезу, так? Ну так, там унутры платформы гэтай нічога не даюць, я не магу ні на чым пастаяць. Такім чынам я просто, не ўтрымаюся нідзе. Яны хоць візуальна... О, пачакайце-ка, не, там коло гэтае ёсць.
Може бути, атрымаецца зараз. Пачакайце-ка. А, гэтае коло таксама наскрозь яго праходзіш. Ты не можаш на ім стаяць. Блін, ну шкада. А з іншага боку не атрымаецца таксама. То бок вось гэты лёд. Ён тут абсалютна адсутнічаюць платформы. Ну, тут абсалютна бессэнсоўна. Ніяк. Ну, хоч як малітва моя кулпама, дарэчы. Моя вялікая віна. Цікава. Можа быць у гэтым рэферэнс. Так. Тут бессэнсоўна штосьці рабіць, мы можам ісці назад, у прынцыпе. Там сцяна ёсць, якую я не магу прабіць, у мяне не хапае нейкай здольнасці, каб фіолетавыя сцены разбіваць. Опс. З'елі нас. Так. Далей. Трэба яшчэ падумаць, што мы робім. Гэта мы адчынілі. Паказвае, што можна яшчэ вышэй. Проста я не магу самастойна, мне патрэбна ліфт, і хутчэй за ўсё яго з іншага боку магу адкрыць. Давайте паспрабуем вось да гэтага месца зноў дайсці і там пакалупацца. Хаця, па-мойму, там нідзе не адправіцца, не пралезці пакуль. Кроў, вось. Узгадаў, як гэты модуль называецца. Модуль крыві. І вось ён якраз такі самы сумны быў. Вітаю, Ойно. Юджин. Ойно. О, блін. Вы глядзіце, што знайшоў. Там адзін з такіх жа, як я, зроблены. Бачыце, прычэплены? Амаль гатовы. І тут жа ёсць запісы. Ну-ка, я магу зверху неяк пралезці? Не, хутчэй за ўсё не. Не, ніяк. Блін. Карацей, вось там можна будзе пралезці неяк унутры. Трэба знайсці як. На Last Train Home адправляецца 500, дзякуй вялікі. Я спадзяюся, стрым па Total War не будзе 1 гадзіну, а больш-менш нармалёвым. Ну, я спадзяюся, але не чакаюцца нічога, таму што калі ён пераможа, ён хутчэй за ўсё пераможа на пятніцу, а ў пятніцу ў мяне ніякіх планаў. То бок, ну, няма планаў прерываць нейкія стрымы. Чацвер яшчэ можа быць крыху больш кароткім. Ён дакладна будзе наадварот, выбачаюся. Хутчэй за ўсё будзе прям больш кароткім. А вось з пятніцы ўсё ў парадку. Я просто, ну, я выбачаюся за тое, што ёсць скарочаныя стрымы, таму што магчымасці проста даўжэй іх весці няма зараз. Выключна з-за таго, што з дакументамі патрэбна разбірацца і гэта ўсё бегаць не туды-сюды. Так, унізе там, наколькі памятаю, унізе мы не маглі прайсці, так? Таму што мне патрэбна... яно зачынена з іншага боку. Тады, можа быць, праз ніз, хутчэй за ўсё, я магу знайсці шлях. Это вынік таго, што Радзёв прайшоў шлях болю. Так, без шляха болю я бы дакладна мне... Я как кажу, мне супер пашчасціла. Прям я вам апісаць не магу наколькі. І гэта літаральна прыкладна пасля таго, як мы шлях болю і прайшлі. Там праз тыдзень літаральна. Это так, каб так пашчасціла, гэта прям... Трэба ніхрэновы запас удачы выкарыстаць. Так, а тут унізе тупік. Там босс быў. Так, узгадаў. Толькі мне там... 500 яшчэ. Добра. Глядзіце, зараз гэтыя нашы кропелькі ў крышталікі ператворым. Раз уж мимо праходзім.
Можа, і мне прайсці шлях болей, мне дадуць чэшскую візу. Ну, я не ведаю, я пакуль ведаю толькі тое, што гэта з польскай візай працую. Ну, не віза, я это сам ВНЖ працую. Мне яго, праўда, яшчэ не далі, але я кажу, самае складанае, што ў мяне было, самая асноўная праблема ў мяне ўжо вырашана. Вось, мне толькі з дакументамі тут пабегаць, падпрынесці і ўсё. І я у парадку. Што цікава, удар зверху тут, ён даволі слабы, калі па ворагах біць, таму што ён па сутнасці толькі элемент паркура, і ён толькі так сябе і пазіцыяніруе. Цікава даволі. Дзе таўматург? Таўматург пакуль на паўзе, таму што у мяне шмат чаго ёсць прайсці, і Міо, напрыклад, у мяне ёсць 3 дні, каб атрымаць вам ключыкі, там 3 ўжо менш за 4 дні, карацей. Вось, таймер ідзе, і я не паспяваю, і з маімі скарошанымі і прапушчанымі стрымамі я ледзь увогуле выцягваю. Вось, я, можа быць, атрымаю адзін ключык на Міо, і ўсё, і больш я нічога не атрымаю. Такая вось штука, так што, у прынцыпе, гэта самае, ну, ведаеце, што я як бы спрабую гэта выбіць, плюс стыкс амаль выйшаў. І калі я буду разбіваць тыдзень на тое, каб праходзіць 1 дзень таўматурга, 2 дні, тое, што у нас асноўнае, і 2 па галасаванню, то насамрэч за 6 гадзін у тыдзень мы вельмі павольна будзем праходзіць гульні. Нам прыйдзецца месяцы праходзіць любую гульню. Так, будзе часовы дазвол на жыхарства ці сталы побыт? У мяне толькі часовы. Стыкс выходзіць праз 3 дні. Стыкс выйдзе, у мяне ёсць ранні доступ да яго. Так што ён хутчэй за ўсё будзе даступны мне сёння. Просто што, як вы разумееце, як бы я жадаю ключык на Міо выбіць для вас. Ну і прайсці Міо хацелася б, конечно. Яна кайфовая. Так, там унізе можна неяк пралезці. Давайте яшчэ ўсе гэтыя месцы праверым. А у каточкаў каты палякі. Мы ж іх тут бралі. У катоў нормально ўсё. У катоў лепей ўсё па дакументах, чым у нас. Так, а што за хрень? Тыпу, вось там ёсць нешта, так? Дарэчы, брудная вада вось гэта дрэнная. І там можна прыйсці злева, але як я злева прыйду туды? Калі тут няма ні халеры. Можа быць, трэба ўсё ж такі уважліва там пераправерыць той левы бок? Блин. Не хапіла. Так. Ключик на Міо для аргана. Не, я буду яго разыгрываць. Я яшчэ пакуль не прадумаў, як тыпу розыгрыш будзе адбывацца, таму што я не ладзіў ніводнага розыгрыша на канале яшчэ. У мяне не адпрацована, няма нейкай адпрацованай сістэмы. А вось, але я нешта прыдумаю, думаю. Угу. Тут не халеры. Просто па сутнасці я яшчэ маю новую здольнасць, гэта супраціўляцца ў гэтым вось ветразям, ну не ветразям, ветракам. І гэта дадае магчымасці. Так. Давайте влево пойдем. Ай. Пробил мне. Блин, один удар не нанес.
І гэта мой шлях назад, па сутнасці. Так. Гэта ўсё лухта, але злева там, падаецца, можна нешта зрабіць. Не? Не, нельга. Падалося. Так, аднойчы кот падыдзе да цябе і скажа спярдалі да сваёй край. Ага. Ну, ў прынцыпе, не, я не думаю. Яны толькі калі... Яны вельмі залежныя ад нас. Ім прям вельмі патрэбна наша ўвага. Это ўсё вынікі таго, што па сутнасці, мы цэлымі днямі дома сядзім. Яны абсолютна сепарацыя ў катоў адсутнічае проста ў ноль. Яны вельмі стрэсова ўспрымаюць нашу адсутнасць. Так, гэта мы, блин, мы зараз у новае месца. Блин, я ж так памру. Жесть. Я реально памру. О, добраліся. Так, а тут зараз будзе сраны паркур, так? Я не супраць паркура, праблема ў тым, што ў мяне здароўя няма. І бліжэйшае месца, каб вярнуць сабе здароўе, там наверсе ўвогуле. Ну, давайте ісці. Што мы згубім? Там 10-300 кропелек. Ну, жыць можна. Зараз будем разбирацца з паркуром. Это будет не самый простой паркур, потому что вот этой локации, яна звычайно, ну, папярэдні раз, калі мы знайшлі, яна была так жорсткая, прям, паркурная секция. Поверху нічога не знайсці. Откуль увесь гэты холод? Так. Может быть, просто системы охолодживания, типу, зламаліся канчаткова. Так, ось, знову дредагаваная зона нейкая. Правераць, ці заб'е мяне гэта... О! Цудоўна, захаванне. Як мне пашчасціла, дабраўся. Мапа. Мурмяу. Это чуйно. Так, ось там паркур. Поверху нема. Вось эту штуку хотелось паспрабаваць. Так, яна мяне забівае. І прорвацца скрозь яе не атрымаецца. Добра. Ну, типу, гэты сегменты, яны звычайна складаныя, прям складаныя, таму я трошки хваляваўся там, што мне здароўя не хапала. Оп. Добра. Нам тут аглядаць і аглядаць. Пачакайце-ка, што? О, ён спыняе, а ён зусім спыняе альбо часова? Я думаю, што часова. Так. Спыніўся? Спыніўся. Не, ён полностью спыніў. Але, блин, яно ж павінна, наадварот, цяпло гэта ўсё ўводзіць. Гэта ж дрэнна тое, што я атрубіў. З іншага боку, гэтыя штукі перагрэты ўжо даўно-даўно. Яно наадварот, типу, зверху свеціць. Может тут скарот які адчыніць, не? Не, не будзе. Можна не чакаць такого.
Було б занадто круто. А як мені зараз пройти назад? А, ось по зліва хочу із усього. Опа, лечення. Божукно, божукно. Блин, тут столько розных раздзелак, я ўжо згубіўся трошки. Там варыянтаў прайсці, гэта просто прям жесть. Упс. Блин, амаль. Блин. Рынь якая. Так, так, так. О, тут можно перезарядиться. Блин. А, їх це заховує, цудовно. Тут простей тоді буде. Зрозумів. Там ще дослідувати і дослідувати. Так, 400 кропелек я згубив, але халера з ними. Так, ми справа ось там пробралися. Тут. Почекайте, що, неужо тут нічого не було? Не повірю. Ось оно. Їдемо об'єкт. Серийний номер. А что я могу зробить? Блин. Где тут зачепиться-то? А чому не чапляємося ми? А, я придурковатий. Я не на то і натискаю. Весь отказ простий. Я просто придурковатий. Там, подається, можна ще зліва що-небудь оглядіти, я упевнений. Я просто вельми хутко вертався назад. Перепровіряємо. Бо гэта локація виглядає, ну блін, вона виглядає так, бо тут можна кудись пролезти. Ось, наприклад, туди наверх. Я ж не можу тут ніяк зачепитися за гэта, так? Не, я не можу. Блін, ну може і ні. Старается злить ко мне веда, что где начинить начинять. Где что натиснуть, что начинять. И он майстер Оля. Это самое. А, ну так, я уже рассказывал про это самое, про полицию еще одну, якую ён была для его зачинена. Але ён новые штуки, и он все экспериментует з усім, что знойдзе. Калі ён знойдзе хоть штосьці, что можно яшчэ адчыніць, он будет счастливый. Ему подобается процесс. В той момент, коли код занадто розумний. Так. Блин, не то я натискаю. Тупняки отрымливаются абсолютно бессенсовно. Натискаю рывок, коли мне просто потребно, ну, просто іншую кнопку натискать, а я хренью страдаю. Так, это не сюда.
такое адчуванне, што там вось улева яшчэ можна, не? Не, падаецца. Вось тут уніз можна. Але мне падаецца, можна яшчэ кудысьці палазіць тут. Вось там, напрыклад. Оп. Што я тут знайду? Код інжынер. Ну, блін, прошарены. Цяміць. Куды мы выйдзем з гэтым? О, яшчэ адна. Дзіўная пакоя вось гэта зачыненая. Серыйны нумар. У глубокіх месцах. Так, пачакайце-ка, мы па краху збіраем гэтыя кавалкі серыйныя, але што мы ў выніку сабралі? Так, знайдзі нас, мы чакаем у глыбокіх частках. Бла-бла-бла, 2 радкі прапушчана, прыходзіць да... Ну, надыходзіць канец. Добра, збіраем далей. Так, добра. Штука. Палечыліся, цудоўна. Вось гэта момант. Так. Завісаем. Завісаем. Оп. А, блін. Падскок лепей не выкарыстоўваць. Блін. А можа быць падскок лепей выкарыстаць? Хрен яго ведаю. Блін, ненавіджу гэтыя бомбы. Як жа... Да... Блін. Я іх ненавіджу. Бомбы просто... Вось мне раздражняе іх... Яны, калі выбухаюць, так? Яны гэта робяць нармальна, усё ў парадку, то бок, усё ў парадку. Акрамя таго, што калі яны ўжо выбухнулі, нейкі пэўны час застаецца вось іх выбух, і яшчэ застаецца анімацыя, вось гэтая шэранькая такая хрень. Блін, не тое націснуў. Божухна, божухна. Трэба калі назіраць, вось эта шэренькая хваля тыпу выбуха, яна застаецца яшчэ ў паветры пэўны час, там мікрасекунду, якая значыць, што там нельга хадзіць. Яна завісае і застаецца, вось у гэтым праблема мая. Тут. Можа варта вяртацца назад, пасля кожнай спробы проста лячыцца. Таму што мы сабе гэта можам дазволіць. Але з іншага боку я вось так раблю і хрена з два я штось там прыдумаю. Да вось... Пятый выбух. Ненавіджу. Так, можа я нешта не тое раблю? Можа там прасцей можна неяк? Да не, падаецца не. Вось, типу, хто паставіў гэтую бомбу тут? Можа просто праваліцца неяк уніз, вельмі ўдала, просто таймінг знайсці. Таму што літаральна адно месца мне замінае. Блін. Не, зараз палечымся.
З іншого боку, там басейн накрий є. А ось там мені. Блин. Ладно. Из-за того, что там бассейн, можно, в принципе, не спиняться тут. Ай-яй-яй, не то я натиснул. Для рывка своими ниточками потребна полная энергия. Коли не ту кнопку натиснуть, то и скористать хотя бы мизер энергии, то усё. Типу, ты не можешь користатися ниточками знову. Так. О, гэта бок. Ось. Бассейн накрый ёсць. Ах, холера. Можа, для паркура патрэбна было білд рабіць, таму што тут будзе душно. Я, можа, і зраблю, калі я зараз зафейлю. Блин. Ай-яй-яй. Ага. А што я там павінен? Божухна. Там будзе яшчэ складаней, чым я думаў. Не, паглядзіце-ка. Паглядзіце-ка. Можа, спакойна было спыніцца. Так, але каб выбрацца туды, мне патрэбна... О, яшчэ налево ёсць шлях. Блин, давайте налево сходим. Вось так. Мне падаецца, тут таксама сакрэтачка будзе. Так, угу сакрэтачкі ёсць. Оп. Зноў яшчэ. Частка серійнага нумара. 5-6 сабрана. У самых глыбокіх частках сховішча бла-бла-бла, прапушчана один радок, праходзіць до конца. Праходзіць конец. Нам не хапае аднаго серыйніка. Опаньки. Вельмі падобна на доктара, ну, там штука, якой записываліся для доктара, забыўся, як яе клічуць, якой мы служым зараз. Анге... нешта такое. Так, туды наверх я не пролезу. Просто так. Пасля... After image, забыўся як. Так, выкарыстоўвае выкарыстанне ніцяў на R2 генеруе падманку, якую ворагі будуць атакаваць у першую чаргу. Яна выбухае пасля хуткай... вось, доктор Хайлін, вось. Добра, карацей, можна ствараць падманачкі. Гэта, конечно, круто, але не абавязкова зусім. Так, туды можна направо выбрацца, але я пойду налево. Потому что я там бачу хрень нейкую платформу. Вось. Ты зможешь отправиться до дому? Зможа. Так. Цудоўна.
Ну і цудоўна мы тады гэтую частку зрабілі. Нормально зрабілі. Мы яшчэ не выбраліся назад. Так. Улева нешта далёка можна ісці. Управа можна скарот сабе зрабіць. Давайте паглядзім, куды скарот правядзе. Я павінен быць... Ага, я ўжо ў знаёмых тэрыторыях. Адзінае, што... Можа быць, зараз хуценька сходзім назад, каб не паміраць лішні раз. Бессэнсоўна. Вось он ліфт. І тут я калі падымуся наверх, можа быть там дзесьці палячыцца. Блин. Вернуцца назад. Ці варта? Давайте падымемся на у залю гісторыя. Там чырвоны пакой нейкія. Вось гэта мне цікава праверыць. Я тут магу зайсці? Не. Пячатка луры. Хто б гэта не быў. Угу. Добра. Я просто захавацца іду, насамрэч. Ну, не захавацца, поўнасцю здароўе сабе вярнуць. Мы можам гэта праз лева зрабіць. Блин. Упал. Я, по ідэі, там... лепей не тэлепартавацца туды, мне падаецца. Зараз паспрабуем. Пагляджу, ці ёсць такая магчымасць. Я ж там, атрымліваецца, наглядальніцу вось гэтую запусціў. Так, можна туды тэлепартавацца. Але я не праверыў тое, што жадаў. Я скарот-то там знайшоў, але до конца тэрыторыю не праверыў. Вось гэта я жадаю зараз вярнуцца назад. Оп, кота носіць. С сястрою. Не збіраюцца яны падчас стрымаў адпачываць. Прям не плануюць абсалютна. Яны такі самы час пагуляцца. Так, 6 галасоў. Вока, кроў, дыханне, подых, я бы нават сказаў. Рука, хребет, сэрца. Цікава, дзе сэрца знаходзіцца. Так. Мне тады улева патрэбна. Я думаў, што я знайду нейкі абыход і як трапіць вось у гэты пакой, вось у гэтую частку пакоя. Так, але пакуль што нічога ўвогуле няма ў мяне. Таму што там масток, уверх якога я ніяк не залезу знізу, мне дакладна патрэбна знайсці іншае месца. Так, і зараз управа. Дзесьці тут патрэбна. Вось сюды. Вось тут я скарот зрабіў і левы бок не праверыў. Зараз пачакаць, анекдот пачытаю ад VRV Gaming. Я просто услыхаю, я баюся пачытаць твои анекдоты, услыхаю, бач. Разумеў. Дзіцячы анекдот. Дзеці, што вы рабілі падчас вайны? Я дапамагала ў шпіталі, а я дасылала бандеролькі з ежай. А я падносіў снарады да гарматы. Ну гэта моцна, і што табе казалі салдаты? Good, Вальдемар, good, they're good.
Добре. А, ну па сутнасці ўсё. Я толькі ядро яно было, і я мог бы не баяцца сюды хадзіць. Ну да ладно. З іншага боку нам усё роўна сюды патрэбна. Тут справа можна яшчэ некаторае месца адчыніць. Так, у мяне ёсць, глядзіце, 2 кропкі, у якія я дагэтуль не мог прабрацца. Вось так. В этом мы вылезли, конечно. Вось, справа ў тым, што скрозь паветра гэтая рэзкая немагчыма прабівацца. Оп. Зараз. Оп. Так, опусціліся ўніз. Немагчыма прабівацца скрозь паветра, таму што яно дастаткова моцнае, каб, ну, адпіхнуць нас у любой сітуацыі. І каб яго абысці, па сутнасці, што я раблю, гэта свае вось гэтыя павучыныя здольнасці. Так, зараз. Ось так, і мы можам тут пролезці. Можна карыстацца павучыннымі здольнасцямі, каб залезці туды, куды не атрымліваецца залазіць дагэтуль. І супраціўляцца паветру яшчэ. Ось эту лакацыю, напрыклад, мы не адчынялі. Ну, вось тут наверх не залазілі. Астатняе, падаецца, ўсё было, так? Так, было. Угу. Тут не халеры. І там я ўжо быў. Не, там я не быў. Тое захаванне там злева знізу не адкрыта яшчэ. Так, это ёсць. Вось зараз уніз. Тое, што мы не маглі зрабіць раней. Так. Давай, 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 давай. Рывкамі прыйдзецца рухацца. Не атрымаецца так прабіцца. Поехали руками. Ау. Чаму неяк дзіўна сябе павяло? Мяне назад просто закінуло. Альбо я не магу так рабіць. Альбо мне не хопіць сілы прабіцца скрозь гэтае паветра. Блин, а што рабіць-то? Я просто думаю, што не атрымаецца... Ну, па выглядзе мне не атрымліваецца супраць гэтага паветра ісці, оно тут занадта моцнае, вось канкрэтна тут. Занадта доўгі калідор, як бы. А, не, вы паглядзіце. Ну, хаця бы так пролезлі. Я змагу туды улева ўніз тады пролезці яшчэ, па логіцы. Так, это ёсць. Ай-яй-яй. Атрымалася. Мы прабраліся ў самы ніз. На фоне. Бачыце нешта? Альбо гэта... Не, падалося. Там няма нейкага аб'екта. Гэта просто градыент працуе цікава. Але мы дзесьці глыбока ўжо блізка каля сховішча. Памятаеце, сховішча пад намі знаходзіцца, дзе мы знаходзілі гіганцкія кнігі. Яны яшчэ глыбей. Вось, але мы дзесьці на мяжы. Зачынена з іншага боку. Я адсюль не пролезу ніяк. Оп. Там зверху можна пролезці яшчэ. Пролом ёсць. Але я думаю, мы з іншага боку падбяромся зараз. Вось з гэтага. Так, думаю, што тут атрымаецца. Ага, атрымаецца ў яго. Не атрымаецца.
Ну і тут не павінна, до речі. А, крыху не хапіла. Можем. Оп, забираюся. Так, додатковые слоты. О, чудовно, у нас новых 10 слотов у нашей матрицы. Это файно. Можно больше полепшения поставить. Добра. Где тут еще? Слева-справа можно будет пролезть. Блин. Оп. Ну, чат. Тут зараз буде цікаво. А як мені пролезть-то? Ось так. Подається. Свечка яшчэ одна. Блин. Ну, свечки дают нам успаміны ад вока, што не заўсёды насамрэч карысна прям. Вось гэта мне цікава. Зараз мне просто... Як там? А, можа быць уверх я змогу зачепіцца. Уф. Это было близко. А я смогу над ими пролететь? Оп. Вось так. Вы поглядите, якія рызыкоўна. І басейн з накрай. Добра. Дзень анекдотаў. Ну, я прачытаў папярэдні, просто я не зачытываў яго. Так. Па-па-па-па-пам. А тут я что робить буду? Давайте поверху пойдем. Оп. Ходили поверху. А, у сенсе. А там... Злева знизу нічога няма. У чым сенс? Добра. Эта штука сверху вниз дуе, так? Я так разумею, мне потрібно просто зверху пройти. Ось так. Ау. Нас зловили. А, ось так это робиться. Ось таким чином. Нема чого придумувати того воплю. Ого. Ого, які. Блін. Мені подавалося, я... Смішно, ну, це незрозуміло. Ну, типу, я його, якби питається зрозумію, але він нейкий моцно упоротий. О, блін, там двері. Почекайте-ка. Чому гэтыя дзверы паказваюцца белымі, калі я не магу скрозь іх прайсці? Мне літаральна сказалі, што там няма... Ну, мне патрэбна... Яно закрыта з іншага боку, чаму яно белае? Ранейкая. Ну, типу такого. Ну так. Ось ён неяк ужо быццам бы з іншага сусвета для мяне. Абсалютна. Я таму так, ну, типу, калі каму цікава, калі ласка, там анекдоты ёсць. В чате, читайте, там есть. Так, блин, а як? Ох, холера. Я там быццам бы... Я не помню, что я там до конца ўсё агледзеў. Мне не падабаецца, прыйдзецца хутчэй ўсё рабіць гэты самы шлях, паўтараць. Хотя з іншага боку... Не, блин, прыйдзецца паўтарыць. Што я не ўпэўнены.
Давайте прямо з гэтага же маршрута пойдем. Так, управо. Зараз буде хутчэй, тому що ми напрамки пойдем. Оп. Ну, амаль, атрымалася. Чат, мы праз 5 хвілінак зробім перапынак. Я паснедаю і вас на рекламны блок адпраўлю, каб ачапілася ад нас Twitch. Ёсць. Эй. Басейн акра толькі наперадзе. Таго здаравеннага перамагчы будзе складана, але мы можам. Блин. Я так позабиваю зараз. Это есть. Вось гэта самая складаная частка. Ось так. Блин. Нешта мне подказывай, не пробираемся мы чат, не холеры. О-о-о. Мне патрэбны басейн з накрай. О, як жа пашасціла. Дабраўся. А чаму толькі 2? Я, можа, не даціснуў. Так, здароўе поўнае, ідзем далей. Так, у здаравіка толькі перамагчы самае складанае, а астатняе нармальна. Зараз нельга купляць здароўе лішні раз. Ай! Ты ж, холера. Не, давайте мы зараз вернемся и полечимся. Потому что зараз усё здароўе спатрэбіцца, якое толькі ёсць. Давай, атакуй. Оп. Ёсць. І вось здаравяк гэта зараз. Якога я парырваць не ўмею. То занадта рана, то занадта позна. Ёсць. Гэта канструкцыя, пачакайце-ка. Знаёмая канструкцыя так-то. Мы тут былі, не? Так, там наверх не атрымаецца, правильно? Не атрымаецца. Это ўсё бессэнсоўна, мы просто па сістэмах палазім. Ну тады нам толькі назад, дзе мы былі ўжо. А гэта скарот. Па сутнасці сваёй. А, і ў гэтым сэнс я адчыніў сабе скарот. І ўсё. І больш нічога. Блин, трошкі пачуваннях быццам бы прадзяўбаўся.
Такое. Куда ты меня наверх? Да пош... Несите меня вниз. Тут можна просто упасть, зрозумів. Так, вось гэта я не мог дагэтуль прайсці. Зараз я, хутчэй за ўсё, па столі магу прабегчыся і прайсці поўнасцю. Вось так. Ядро забраць. Гэта, па сутнасці, калі б я сюды прыйшоў проста пазней, калі атрымаў бы ўжо здольнасць з гэтага караскання, то я бы спакойненька гэта ўсё сабраў з першага разу. Ніякіх прыдумак больш. Там, надеюсь, меня ничто не собирается забивать. Не, не собирается. Можно пролезть вверх, можно провалиться вниз. Мы провалимся вниз. Мы тут уже бились, але зараз, дзякуючы таму, што мы можам караскаць, мы можам забрацца ў новае месца, якія ў гэтым пакоі мы не аглядалі, да, гэтуль. Там справа зверху ядро ёсць. Зразумеў. Так, я не думаю, что я управо там прям доберуся цудоўна. Не, глядзіце. Без праблемаў. І яшчэ одно ядро. Я зламаў анімацыю. Бачце? Хоп, я быццам бы калупаюся внутры яго, але збоку. Окей. Там скрозь стенку я бачыў, што нешта быццам бы ёсць. Зноў жа я магу хутчэй за ўсё гэта зараз забраць, таму што раней не мог. Вось гэта. Так, і прырвацца дастаткова хутка. Было немагчыма дагэтуль. Вось так зрабіць. Не, тут я быў. Ну, гэта ніхто уже прям барадаты. І зноў жа ён такі прям вельмі нулявы. Можа нават занадта. Так, это меня штука просто наверх выкинула. І там, падаецца, я ўсё роўна ўсё праверыў. Гэта меня выкинуло прямо у самый горад. Так, атрымліваецца, што так. Мы вярнуліся ў горад. У прынцыпе, ўнізе мы агледзелі, можна сказаць, усё. Каламбіна, вітаю, Метрополіс. Ты ўжо амаль жыхар яго. Калі ты яшчэ не чуў, то кроў, як это, сховішча крыві ўжо адчынена, і кроў мертва. Я ўсё яшчэ апрацоўваю гэту інфармацыю, калі шчыра. Ну так. Гэта мы... Яна... Проста вось пытанне ў тым, што мы, тыпу, іх забіваем, і гэта трошкі гучыць змрочна, але, ну, мы бярэм іх голас, і яны самі яго аддаюць. Ты ведаеш, што кожны англічанін ідзе дадому ў бок мора. Вось гэта добра. Не падумаў бы. Добренька, зараз зладзім перапынак. Я яшчэ не прапланаваў, куды мы пойдзем далей, таму што проста няма ў мяне ідэй. Давайте я вас пакіну, каб 5 хвілін тыя, хто будуць сядзець без рэкламы, таму што у вас яна адсутнічае. Давайте я вам пакажу, паставлю. Будзем вось тут. Во. Вось так. Пакіну вам горад, Метрополіс замарожаны. Горад людзей, альбо мясцовых падарожнікаў. А сам адправлюся на перапынак, 5 хвілінак літаральна і рэкламна яшчэ перапынак. Хутка буду.
А, у меня ж кнопочек нема. Мне потрібні кнопочки, каб на перапынак вас отправить. А я их не подрыхтовал. Гляньте, який стример подрыхтованы. Ой, заявилася. Добренько. Зараз на перапыночек отправляемся.
Вярнуўся. Так, зараз будем далей даследаваць. У нас ёсць магчымасць. Я думаю, можна зараз падглядзець. Я спецыяльна сабе захаваў месца, дзе я магу паглядзець, дзе ёсць схаваныя пакоі, вось гэты, ну, Перлін. Вось, але я не правяраў, што з гэтага мы можам там дзе дабрацца, а дзе не можам дабрацца. Я зараз хуценька праверу, што мы можам зараз сабраць. Одну з іх дакладна мы не можам забраць, таму што там яшчэ зачынены для нас праход. Это можа на потым пакінем. Так. Гэтую мы сабралі. Добра. Я зараз хуценька пераправяраю, гэта таксама сабранае. Вось гэта, можа быць, мы прапусцілі. Зараз я яго пагляджу, дзе яно там. Блін, на таком відавочным месцы, што я нават не ўпэўнены. Зараз я па сімвалю зарыентуюся, ці ёсць у нас такі запіс. На такім відавочным месцы мы прапусцілі. Што за халера? Зараз. Я паспрабую зразумець, дзе гэта хоць. А божухна. Мне падаецца, я ведаю, чаму мы там не праглядалі. Неяк шлях адсюль пачынаецца, хаця тут візуальна нічога такога няма. Давайте пойдзем у гэтую вежу, праверым вежу. Мы там просто не былі. Ну, спойлер спойлерам, але мы рэальна прям ледзь паспяваем увогуле ўсё па часе. Я вельмі жадаю вам ключик один отправить. Хотя бы один ключик, в идеале. Так. Гэтая штука мне подказывает, что типа наверх. Вось адсюль з вежы звона, вось на самом версе, вось адсюль дзесьці ёсць праход. Але я не ўпэўнены, дзе ён. Ці ёсць ён там, можа быць, гэта з іншага боку. Калі не атрымаецца там нічога здабыць, то мы просто заб'ем і пойдем куды-небудзь яшчэ. Таму што, можа быць, там па выглядзе даволі сур'ёзна такая па памерах лакацыя, якую яшчэ даглядаць і даглядаць. Так, яшчэ вышэй. Так, это мы все собрали. Крыху не дотягнулся. Я вытекал место, не заховался там из-за злева сверху. Вось она вежа. Мы ў яе ўжо прабіраліся. І зараз мне паказвае, што туды наверх. Атрымаецца? Угу. Это не зусім так працуе. Это праз верх патрэбна неяк. Цікава. То бок ёсць верагодна, што я не змагу гэтага зрабіць зараз. Абсалютна. Ну так, это темная частка. І ўсё, і хутчэй за ўсё далей мы ніяк. То бок это просто альбо з іншага боку открываецца, альбо я неяк павінен яшчэ што-небудзь знайсці. І яно мяне правядзе ў касмічную абсерваторыю. Ну так, усё, па сутнасці, тут
Нічого такого і нема більше. Блін, ну ладно. Это как раз таки мы находимся близко до места, где вот эта яйка черная находится. А, не, мы далеко от его. Мы в Баку. Что ж ты тут так сапсовало все? Потому что, бачите, вот это яйки паусюнь? Вони виростали або спори, або гриби. Хрен його йде. Ми пройдемо в виніку до телепортера. И будем глядеть просто по мапе, куда мы можем еще сходить. Так, это тупик. Так, Амаль добрался. Я не ведаю куды, прям не ведаю зараз. Мы даследовали усё відавочнае. Так. Можем сюды, да рэчы, паспрабаваць яшчэ прабрацца зноў. Але там я не памятаю, каб нешта новае я сабе мог адчыніць. Да рукі можа пралезці. Да рэчы, вось тут можа быць неяк наверх можна зараз. Там наверх паказвае шлях. Значит, на гэтай дзверы паказвае, што іх можна адчыніць, але гэта неправда. Это мы ведаем, што тут яно з адваротнага боку толькі адчыняецца. Астатняе падаецца. Што ж яшчэ такога? Можа быць, сакрэтачкі гэтыя пазбіраць. Якія я сабе падзначаў. Вось гэтую, напрыклад. Не, гэта лухта ўсё. Цікава. Блін, реально, я прям не уявляю себе, куди нам зараз ісці. Мені падається, на мапі я прям усё оглядів. Тільки напружують ці двері, яны напружують. Хоча яны і павінны бути червоними. Што яшчэ у нас можа быць? Можа быць, прайсцісь па ўсіх чырвоных дзвярах і просто, типу, ну, вось гэта, напрыклад, я ўпэўнены, што яны адкрываюцца з іншага боку, гэта я памятаю. І гэтыя таксама, па-мойму, так жа працуюць. Зноў жа для мяне загадка, як там, блін, аказацца ўвогуле. Гульня складаная, скажу вам. Для даследавання, типу Hollow Knight, значна прасцей і значна больш відавочна. Зараз я ўжо не першы раз, гэта трэці раз прыкладна, калі я сумняваюся ўвогуле, куды мне ісці. У Hollow Knight ні разу не было моманта, типу, куды мне ісці. Просто ідзі, куды ідзецца. І я прыйду, а зараз я прям нават не ведаю. Мне, можа быць, нават мапы прыйдзецца скарыстацца яшчэ падказкамі. Давайте зараз у гэта самае, да хрыбта і паразмаўляем шыю, можа яна нешта скажа. О, бібліятэкар. Я збянтэжаны маленькі юніт. Я бачыў, як ты адчыніў шкарлупу. Чаму яна пустая? Што гэта значыць? Хрыбет знік? Ён зламаны? Хто адкажа на нашыя малітвы? Калі пярліны самі па сабе могуць памерці. Як жа мы павінны выжыць? Ну, гэта штука зачынена з іншага боку. Я зараз пролажу месца, за якога мы ўвогуле з'явіліся з самого пачатку. Жадаю глядзець. Да рэчы, на фоне... Блін, у самым пачатку бачна вось гэтую структуру ўніз. Сховішча. Можа быць, зараз з маімі здольнасцямі я магу неяк у новае месца забрацца.
Так, это Nexus. І гэта вось захаванне. То бок я, па сутнасці, абышоў ужо. Блін, а калі б я залез, паспрабаваў бы. О, дзюрка. Мне падаецца, я знайшоў. Ці не? Не-не-не, гэта тое ж самае. Это тое ж самае. Блін, расчараванне такое, а? Я думаў, я знайшоў новы нейкі падыход. Тут. Там ж там ёсць закрыты пакой, які я не ведаю, як трапіць. Прям не уяўляю. О, вы паглядзіце. Так. Кавалки інфармацыі вернутыя ад мёртвага юніта, не гледзячы на яго поўнае адключэнне. Увага. Сувязь з сэрцам была згублена. Узроўні энергіі падаюць. Асноўныя сістэмы знікаюць. Протакол... Так. Восстановлення. Праваленая прычына недастатковая энергія. Гэты юніт будзе перманентна выключаны. Гэты юніт не баіцца. Гэта тое ж самае, як сысці ў гібернацыю. Янір, вось, немагчыма ўжо адрамантаваць. Зараз вернемся ў самы-самы пачатак. Не веду навошта, але такая магчымасць ёсць. Это тое месца, дзе мы абудзіліся. Нас абудзілі, калі дакладна. Опа, выглядзіце. Самск тут хаваецца. Вітаю, Самск. О, гэта ты. Як же добра, мне не патрэбна хавацца. Ты першы, хто знайшоў маё сховішча. Нават Тома не ведае пра гэтае месца. Гэта неабходная, як гэта, precaution, асцярожнасць. Гэта неабходная асцярожнасць. Я не адчуваю сябе ў бяспецы, калі занадта шмат юнітаў ведае, дзе я знаходжуся. Але з табой усё ў парадку. Я ведаю, што ты не адзін, ты не будзеш тым, хто падзеліцца маімі сакрэтамі. Тому бы таксама гэтага не зрабіла, не ўпэўнены. І гэта яны, Тома, гэта яны. Мне шкада, што я не даў ім дастаткова даверу, як і табе зараз. Можа ставацца колькі пажадаеш. Бачыце вось гэтыя юніты? І гэта насамрэч павінны быць якраз-такі нашыя падарожнікі. Тыя, хто арыгінальна падарожнічалі на караблі, толькі зараз яны па сутнасці проста ў колбачках у яго сядзяць. Дарэчы, заўважыў штосьці дзіўнае ў сеціве за апошнім часам? Кожны раз, калі я устраёўваю апгрейд на цябе, я упэўнены, што ёсць хтосьці, хто спрабуе з табой скантактавацца. Праблема ў тым, што я не магу ніяк гэта адсачыць. Гэта не іншы юніт. Гэта нават не голас. Адзінай альтэрнатывай было бы, ну, немагчымасць. Альбо нас усіх упэўнілі ў тым, што гэта немагчыма. Для таго, каб размаўляць праз сеціва, табе патрэбна быць жывым. Гэта адзіная праўда. Няўжо са мной спрабуюць звязацца гэты самыя падарожнікі. Арыгінальныя падарожнікі. Ну, хованку мы яго, конечно, знайшлі, але сэнсу ад гэтага не той, каб шмат. Цікавы кавалак проста лора яшчэ даў. Блин, я не ведаю, чат. Мне придется глядеть подсказки. Бо мне для меня загадка, куда идти-то.
А, я хацеў Шыя паразмаўляць. Можа яна нешта новае скажа. Шыя. Шыі, выбачаюся. Міо, як жа прыемна па цябе пабачыць. Трэмор. Ён становіцца... Ён у мяне гноўы. Ну, карацей, ён мяне бянтэжыць. Кожны раз, калі ён здараецца, я губляю сувязь са светам. Я бачу, як ты міргаеш і паміраеш, як і мільёны іншых машын. Але ты і я абуджаемся. Іншым не так пашчасціла. Наша колькасць змяншаецца. Хутка будзем толькі мы з табою, застанемся толькі мы з табою. Я зараз памятаю, чаму я сышла ад Нексуса. Пакінула мае функцыі, адкінула мае адчуванні, ізаліравала сябе. Я напужаная, Міо. Голос хрыбта нам усё яшчэ невядома, дзе ён знаходзіцца. І у нас рука, якая адмовілася... Так. І ёсць рука, якая адмовілася ісці сюды. Можа быць, свечкай гэта аднесці, мы там парачку адну, можа, дзве знайшлі. Я не ведаю. Пачакайце-ка, я ўзгадаў, куды мне. Я ўзгадаў, усё, вось гэты чэл казаў мне ісці да рукі. Так, я буду чакаць цябе ў сховішчы. Так, вось яна моя мэта. Я павінен у сховішча пайсці. Усё, я ўзгадаў. Я насамрэч увесь гэты час дадатковымі штукамі займаўся, якія асноўны сюжэт для мяне не прасоўваюць. Мне патрэбна было ісці туды. Так, прагрэс захавалі. Ідзем у сховішча. Ось тут можна прайсці. У самы-самы низ. Не, гэта... іншы ліфт будзе. Ось тут униз. Шаттл униз. І вось яна ідзе спуску іншую частку карабля. Па памерах не менш, насамрэч, чым тую, якой мы былі, але гэта яна называецца Walls, сховішча. Там, дзе працуе рука, і насамрэч яшчэ даследавальны комплекс ёсць. Захаваемся тут. Паспрабуем дабрацца да рукі і паразмаўляць з ёй. Такой экспериментал. Гэта я не магу адчыніць, так? Тады можа атрымаецца абысці з іншага боку. Не, ўсё гэта не адчыняецца. Прыйдзецца ехаць. Ён проста казаў наконт таго, што ён можа адчыніць нейкія дзверы, я так разумею, атрымліваецца, ён меў тыя, якія злева знаходзяцца. Я падумаў, ён галоўныя дзверы да рукі правядзе, але не. Зачыняць з іншага боку. А дзе ў сховішчах ён будзе мяне чакаць тады? Для мяне загадка. Гэта атрымліваецца мне ўвогуле ў іншым баку ён прапануе быць. Я збянтэжаны.
Так, гэта мы наверсе ўжо правяралі. Кола і зламаная частка, гэта мы не можам нічога тут зрабіць. Я, наколькі памятаю, наверх спрабаваў забрацца, але не атрымлівалася. Так. Тут ліфт патрэбна неяк запусціць усё ж такі. Ну тады атрымліваецца, што я магу толькі ўправа вось у той частцы быць. І ўсё. Ну тады паляцелі, нам прыйдзецца скарыстацца іншай штукай. Праз справа пайсці. Іншых варыянтаў я не бачу. Цікава. Прям сумневы ў мяне вялікія, як я ўвогуле буду тут прабірацца. Я спадзяюся, тэлепорт ёсць вось сюды. Каб не... Хаця, у горшым выпадку я змогу тэлепартавацца вось сюды і спусціцца ўніз звычайным метадам. Давай-ка, тэлепартуй мяне. Нам трэба трапіць у сховішча. Так, уніз я не магу, значыць, я скарыстаюся верхнім праходам. Дарэчы, у мяне ж новых 10 слотоў, якія можна скарыстаць. Давайте трошкі, можа, раскідаем сабе здольнасці, пакуль ёсць магчымасць. У мяне ёсць... О, там злева яшчэ чагосьці набралося. Это маё паляпшэнне, добра. Так. Вось яна паляпшэнне. Здымаем усе, і я перагляджу, што ўвогуле. А гэта зараз даследаванне, і хутчэй за ўсё баявая частка будзе, так? Мне спатрэбіцца статус МІО, статус ворагаў. Так, гэта добра. Далей, пашкоджанне. Пашкоджанні былі... Пашкоджанні па ворагах падвышаюцца, чым менш у нас здароўя. Это файна. Далей. Падцягвалка, пасля падцягвалкі у нас будзе наносіцца значна больш пашкоджанняў. Добра. Мы можам паспрабаваць нешта за 30 вось запіхнуць. 30 поінтаў. Не. Баявая. Вось гэта After Image, дарэчы. Можа вельмі моцна дапамагчы. Як жа добра, што літоўцы робяць гатовыя супы, якія можна пагрэць у мікрахвалёўцы. Гэта, тыпу, увогуле хуткая ежа, крацей, гэта кайф. Ну, тыпу, у сэнсе, што прям вельмі дапамагае, калі няма часу ні на што. Так. Не падабаецца, не падабаецца. Гэта падманка, яна можа мне вельмі потым дапамагчы, але я ёй карыстацца не буду. Апошняя атака ў комба. Вось я яму можа піхнем. Больш пашкоджанняў. У мяне ёсць месца для яшчэ. Вось басейны нічога не каштуюць нам. Вялікая колькасць кропелек нам таксама не патрэбна, хутчэй восстановіцца. І атрымліваем энергію, калі атрымліваем пашкоджанне. Блин, я, можа быць, паркурную вось гэту ставіў бы лепей. Давайте замест комбо вось гэтыя дзве, можа быць, на аўто піхнем. Энергія хутчэй аднаўляецца. І вось гэтыя штукі. Какую-нибудь апошнюю на 5. Энергія вяртаецца, калі атрымліваем пашкоджанне вось.
Дакінуў у грыбны суп тунца і клапецкага блакітнага сыру. Ну, кайфы. На Эль Эбі адпраўляецца 1000, дзякуй вялікае. Можа яшчэ это самае, яшчэ эль паварым. Да і нешта я касячу свае комбо. Давайте яшчэ палечымся. А, там, в прынцыпе, ўнізе, по-моему, бяспечна, так? А не, я не упэўнены, што там бяспечна. Давайте лепей захаваемся. І гэтага чала яшчэ раз заб'ем. Ну ладно. Один здоровья згубили. Я правильно иду? Я правильно иду. Вось он шаттл, які ў сховішча нас прывядзе. Просто з іншага боку зараз. А вось оно проросло. Блин, там такое место, быццам можна залезці просто самастойна. Вось цікава, калі я просто вырашу палезці на сваіх дваіх. Ну, на сваіх 8. Я не ведаю, на чым я там лажу. Ну, адчуванне, што быццам бы я тут могу просто прямо самастойна залезці. Навошта просто гэта зроблена, для мяне загадка. Ну, реально, быццам бы лезь сабе. Ну, цікава, пачакайце-ка. Як гэта павінна працаваць. І ўсё. І гэта максимум, на які я здольны. Ну, то бок я туды наверх не залезу. А навошта такі доўгі шлях? Амаль да верха. І тут нідзе не праткнуцца, не пастаяць, так? Каб перапынак зрабіць. Ранненькая атрымліваецца. Цікава, канешне. То бок так далёка можна залезці, але сэнсу ў гэтаму ніякага. Так, куды я яшчэ магу пахадзіць? Літоўскі жарт. Жыхара Клайпеды называюць клайпедістам, клайпедісам, а не... зразумеў. Я не думаю, што ён на літоўскую перакладаецца. Зачынена з іншага боку. А дзе ён мне прапанаваў дапамогу тады? Я не разумею зараз гэтага чала. Типу ён сказаў, я табе дапамагу тут адчыніць карацей усё. Ідзі ў сховішча. А зараз не зразумела, блін, дзе я. А як ён па-літоўску гучыць? ВРВ Геймінг. Ён можа быць коль просто літоўцы розныя бываюць. Якія не зусім літоўцы. А, добра. Тады добра. Неблагі пераклад. Я просто думаў, гэта прям не перакладаема. Так, зараз па гэтых трубах будем вошкацца.
Але мне падаецца, гэта ўсё мяне неяк просто ну, неправільна вядзе. Я, может быть, не туды пайшоў. Ёсць у мяне такое адчуванне. Затое мы яшчэ раз наведаем той здаравенны пакой, які мне хацелася наведаць. Блин, не магу. А, вось он. Не, вы паглядзіце, не падмануў. Рад. Ты прыйшоў, дзякуй вялікі кліент. Давай я покажу табе свае хітрыкі, якія навучыўся ў адкрыванні дзвярэй. Хітрыкі ў яго. Ну вы паглядзіце, а? Я ўсё яшчэ не баец, так што я буду сачыць за табой з дыстанцыі. Але як толькі ты атрымаеш сігнал Мел, я табе скажу. Пабачымся. Блин, калі ён не баец, як ён сюды пралез, мне цікава. З іншага боку не, тут. Не, рэальна, як ён сюды пралез-то? Вось гэтыя кнігі, давайте мы нас зараз вярнулі сюды жа, я бы хацеў зноў паглядзець. Бачыце? Гэта шмат, цэлыя лабараторыі, бачыце, якія мы мікра, там унізе прям бачна. Гэта ўжо пакой рэальны для чалавека памерам з чалавека. У мяне загадка, як гэта ўсё павінна працаваць разам. Зараз вось гэта як статуя, не статуя. Вось яна сабраная, і яна можа ёй руку прысабачыць. Што за лухта? У меня так шмат пытанняў. А, ну вось гэта... Не магу разбіваць такія штукі пакуль. Просто гэта пакой літаральна чалавека ўжо. Мы на стале зараз. Але нават на гэтым стале ўжо зробленае месца, дзе можна... Блин, здаравенная рука гэтая механічная, якая падтрымлівае. Тут можа нешта залезем. О! Невядомы аб'ект. Просто тут бачна прям месцы... Так, вось на абарону здароўя. Бачна месцы, дзе, па сутнасці, тут эксперыменты праводзіліся над маленькімі роботамі гэтымі. Яны казалі пра гэтых самых, пра... Ну, пакуль моя тэорыя застаецца ўсё тая ж. У роботаў былі закладзены розум, бачыце, нават на гэтай кнізе, больш за ўсё яна цікавая. Вось гэта пярлінка, якая ў іх ёсць, усталявана, вось гэта ўсе пярлінкі. Гэта насамрэч нейкая нейронная хрень. Мо вы нейкія штучныя фіксікі? Ну, мы і ёсць штучныя фіксікі. Праблема ў тым, што ёсць з таго, што па сутнасці ў тэхналогіі была такі момант, што яны па сутнасці дадалі у роботаў розум. Таму што бачна вось гэта нейронныя, вось гэта пярлінкі, якія бачна, бачыце, там вось пярлінкі на фоне. І яны усталяваны амаль ва ўсіх роботах, акрамя такіх, як мы, дарэчы. Ва ўсіх нашых ворагах усталяваны вось гэты пярлінкі. І па адчуваннях гэта з'яўляецца проста па сутнасці сістэмай, каб захоўваць розум нейкім чынам. Вось такая хрень. Так што атрымліваецца пасажыры мясцовыя, яны ў роботах, якіх мы забіваем. Іх розумы там. Так, можам сюды яшчэ кудысьці правесці. Нам зараз новыя праходы адчынілі. Мы можам новае даследаваць. Оп. Давайте дзверы ўсе будзем адчыняць, якія толькі можам. Блин, столькі варыянтаў адчыняецца. Я як бы па гэтай тэрыторыі ўжо хадзіў, але я хадзіў на фоне, то бок я хадзіў вось у гэтых трубах, альбо час выбіраўся. Зараз у мяне два ўзроўні па сутнасці наклаліся адзін на адзін. І арыентавацца вельмі складана, тыпу, дзе я быў, дзе я не быў, таму што вось там унізе я быў ужо.
Я зараз туди знову траплю. Ось тут я був, тільки з іншого боку. І не все проверив. Ось там можна ще нечто собрати нове. Божухна, божухна. Свечка новая. А з тобою нельга порозмовляти? Блін, окей, ладно. До речі, свечки корисні, яны дазваляють нам, дякуючи свечкам, ми можемо успаміни вока нейкім чином атрымліваць. Тобто, коли ми ставимо свечку каля вока, у нас з'являється новий успамін. При гэтым успамін аб нас, што цікаво. Куды гэта вядзе, я не ведаю, але мы будем правяраць, тыпу, свечкі таксама. Так, гэта мы полностью проверили. Вось гэта мы не проверили. Альбо проверили. А божухна. Далее. Так, гэта нічога не адчыняецца, нічога не робіцца. Зразумеў. Да рэчы, што цікава, у гэтых трубах знаходзіцца вось гэтая брудная вада, якая з яйка цячэ. Я думаў, што гэта спачатку. Як глядзіце, робот. Голіаф. Ты выглядаеш згубленым? Я магу толькі спачуваць. Гэта месца вельмі блытае. Я нават сам не ўпэўнены, як тут апынуўся. Але ж у маім выпадку гэта мяне не вельмі клапоціць. Гэта месца такое ж, як і... падыходзіць так жа добра, як і любое іншае для таго, што я раблю. Я знайду выхад, калі я скончу. Выбач, гэта прагучыць груба. Я бы вельмі шчаслівы быў паказаць табе сваю працу, але я яшчэ не гатовы падзяліцца ёю. Яна яшчэ не скончана. Акрамя таго, гэта мае сэнс, калі ты бы прачытаў рэшту гісторыі да гэтага. Чакай-ка, рэшту гісторыі. Я разумею, пра якія гісторыі ты кажаш. Навігатары. Проста я не знайшоў, ну, я ўжо ўсё знайшоў, што толькі магчыма. Рэшту гісторыі. Што ён не меў на ўвазе. Оп, амаль упал. Добра, працягваем далей абшукваць гэтае месца. Там унизе можно что-нибудь проверить, если было бы. Давайте вниз пойдем. Оп, пробрались нормально. Мы зараз по всей этой... блин, вышел. Знову, бачите? Гігантская тэрыторыя з роботамі, быццам бы іх забіралі, але жыжа гэтая паўсюль проста. Золото, бачите, там на некоторых роботах яна полностью оплавила. Гігантская колькасць гэтых роботаў. І ні халера не готова. Так. Вельмі дзіўна. Цікава, гэтая бомба ў цэнтры. Гэтая штука хутчэй за ўсё сабрала гэтых роботаў. Гэтая бомба, калі дакладна. Скарот? Ці не? Схавана месца хутчэй.
Не бачу, ні халера. Ці гуляў я ў Beyond Good and Evil? Я пачынаў калісьці, але так і не скончыў яе. Не таму, што мне не спадабалася, просто на штосьці пераключыўся, альбо часу не было, і я забыўся, што я ў яе... Ну, типу, занадта вялікі перапынак адбыўся. І ўсё. І яна засталася непройдзенай. Я, па сутнасці, падаецца, толькі да самага смакоцця пачаў дабірацца, таму што там пачатак даволі доўга разганяе. Блин. На Beyond Good and Evil адправляецца 1000. Мне вельмі шкада, што там незразумеласць з гэтым самым, з працягам яго. Типу, ён у пэўны момант заявіўся на радарах, што типу, будзе працяг, але ў выніку яно неяк падзахрасла са справай. І ўжо, па-мойму, нават і не будзе ўжо і зроблена ні халеры. Альбо будзе зроблена вельмі нечакана, ніхто гэтага ўжо чакаць і не будзе, і праблема. О, блин. Вось гэта новы вораг. Мы такога яшчэ не бачылі. Это что? Так. Пакуль што спынена. Актываваць помпу. Узровень запаўнення падае. Вось яно адчыняе. Это я сабе адчыніў праход. Добра. О, почекайте, там узровень падає? Так само... Що за халера? Ён змяняецца ўзровень. Я зараз могу ўніз праскочыць. Добра, а што яшчэ ў мне, якія опцыі ёсць? Без анселя, стваральніка першай часткі, гэта будзе проста гульня, якая паразітуе на назве гульні папярэдніка. Не абавязкова дрэнная, але не тое. А ансель, што там увогуле, типу, адбылося? Таму што я, бачыў, што яна ў распрацоўцы, потым я чуў, што ў іх праблемы нейкія. І ўсё, і на гэта мае веды скончыліся. Типу, ансель увогуле ўдзельнічаў у спробе стварэння другой часткі, альбо не? Ну, вось тую, якую якраз-такі там форсілі. Цікава вельмі, вада не выцякае. Дзіўна. Угу. Так, я могу проскочить далей, так, правильно? Блин, от этого придется позбавляться хутчэй за ўсё. Каб не перешкаджаў потом. Так, это самая нижняя позиция. В нику чакаем, пакуль пачынае опускаться, и на платформу ниже спускаемся. А потом проскокиваем просто. Блин, за этим придется змагаться. Уф. Перемогли. А можно заховаться где-нибудь, калі ласка? Бо я вельмі ў небяспецы. Так. Напужаўся. Думаў, зараз ворог будзе. Здаецца, прыймаў, але даўно. Апошнія гады так, 6 гадоў, калі Google не падманвае, распрацоўка ідзе без яго. Угу.
Просто яго ж абвясцілі, калі толькі абвясцілі, там першыя там трэйлеры пачалось, ну нейка там, хоць і нейкі двіж. Ён, падаецца, яшчэ ўдзельнічаў, правильно? А чаго ён перастаў? З ім усё ў парадку? Альбо нешта здарылася? Ну, я просто мог прапусціць тут па навінах. Вось гэта мне было патрэбна. Басейн накры. Просто ён стары ўжо. Анцелю павінна быць, калі яшчэ жывы, то яшчэ да халеры годзікаў. Паслухаць Галіафа. Зноў згубіўся. Значыць, калі ў цябе час, магчыма, я мог бы табе трошкі распавесці чаго-небудзь. Уяві сабе вельмі далёкі сусвет. Значна большы па памерах, шмат разоў больш, чым наш карабель. Карабель я перакладаў як сасуд яшчэ, і тут важна, гэта можа быць. Яго зямля пакрытая ўсімі рознымі каляровымі дротамі. Дадатковыя запчасткі растуць of never gripping gears. Растучыя дадатковыя часткі зроблены з ніколі не never gripping. Не ўпэўнены, як у гэтым выпадку ніколі не ніколі не спалучаючыхся шэсцераняў. І калідоры вялікія дастаткова, каб ты так. І калідоры настолькі вялікія, што ты бы ніколі бы не заўважыў, што ты прайшоў праз дзверы, а рэкі такія чыстыя, чысцейшая накра, якая цячэ скрозь. Занадта дзіўна? Так, я таксама так думаю. Калі шчыра, уся гэта гісторыя, значна, ўсё гэтае расказванне, ўсё значна складаней, чым я думаў, чым падаецца. Хто бы не прыйшоў каму бы ў галаву не прыйшлі арыгінальныя гісторыі, то яго было даволі шырокае гэта самае уяўленне. Багатае уяўленне. Вось. Ну, ён кажа пра зямлю абітаваную, па сутнасці пра зямлю, да якой ляцелі ўвесь гэты час, толькі не дабраліся. А Beyond Good and Evil гэта ж пісаўчынства сімулятора Бога? Не. Гэта ты блытаеш з Black and White. Beyond Good and Evil гэта поўнасцю лінейная гісторыя. То бок гэта па сутнасці проста казка такая. Сышоў з Ubisoft, скончыў кар'еру, але, здаецца, потым вяртаўся як кансультант для ўдзелу ў стварэнні новай часткі Рэйману. Beyond Good and Evil проста ў прыгожаму сусвеце такая казка, лінейная гісторыя, адвенчура. Экшн-адвенчура нават, я б сказаў. Опаненькі. Панталон. Без магчымасці драмантаваць. Занадта пашкоджана. Та наверсе штосьці ёсць. Спрабуем забрацца наверх. Таму што я бачу там закрытачку. Халера. Можа быць, з іншага боку атрымаецца вось гэтага. Вось так прасцей, мне падаецца. Оп, залезлі. Не? Так, і гэта нічога тут не зрабіць. Ну, гэта ўсё бессэнсоўна, калі мы не можам прабіваць вось гэтыя блакітныя фіолетавыя штукі. Ну добра, адчынілі, пакінем пакуль. Все роўна я нічога не магу тут зрабіць. І мапы ў мяне няма, каб адзначыць гэтае месца, каб на потым запомніць. Так, гэта нічога не кантралюецца, пакуль я помпу тую не запушчу. Мне патрэбна туды трапіць неяк. Гэта ёсць. Вось адсюль я помпу і павінен буду запусціць.
Ау. Потонув. Пайшла помпа. Зараз ми, по ідеї, повинні будемо мати можливість вибратися. Оп. Подається єсть. І гэта скарот павінен быць, так? Не, гэта не скарот, гэта кудысь яшчэ. Добра. Активували помпу. Спешаемся. Так, як мага хутчэй іх забіць, потому что мне здоровье не так как шмат. Оп, усё. Помпу я запусціў, унізе адкрылася. Зразумеў. Дайце-ка момент. Добрый чат. Глядзіце, мне там з дакументамі што чуйна. Я сёння нікуды не еду, то бок сёння стрым сядзім да звычайнага. А вось заўтра прыйдзецца, ну, альбо скарачаць яго, альбо там паглядзім карацей. Ось, мне па сутнасці засталося там не тое каб шмат. Один день яшчэ пакатацца, два, там полторы, можна сказаць, і нормально ўсё у нас будзе. Оп. Давайте с каротом скарыстаемся. Я, можа, палячыцца змагу. Альбо не змагу. Я спадзяваўся, што здесь 10 тут будзе зараз захаванне. Аркадіна. Так само пашкоджана вельмі. Дзе я? Дзе я знаходжуся-то? Божухна, божухна. А божухна. Не, за гэтым я змагацца не буду зараз. Занадта складана. Памру яшчэ. Мне патрэбны скарот нейкі. Это зачынена з іншага боку. І яшчэ одна помпа запущена. Гэта павінна быць маім скаротам апошнім. За ім нічога няма, таму можна не напружвацца нават. За яго забойства нічога не дае. Давайте паспрабуем знайсці рэальны скарот, які. Эта штука вызваляецца. Так, зразумеў. Гэта злівае і дае мне праход. Ці магу я захавацца дзе-небудзь тут паблізу? Хаця бы накры сабе вярнуць. Не накры, а, ну, абароны ў сэнсе. Басейн з накрай ўжо было бы добра.
Во, вярнуўся на захаванне. Увесь гэты час я ні разу не садзіўся на захаванне, у мяне зараз мапа прамалюецца ўся. Таго, што я наведаў. Так. Там есть одна штука, якой не правер... А, блин, там быў басейн дзесьці паблізу. Ну добра, давайте пабегаем яшчэ. І я просто зараз эта мапа мне нічога не дае. Я не ведаю, як на яе накласці тое, што я ведаю пра гэтыя пакоі ўжо. Я зараз адпраўлюся там туды, адкуль я прыйшоў толькі што. Пробуем гэта ўсё спалучыць. Таму што яны слаі, вось гэтыя трубы ўсе адна на адну наслаіваюцца і поўная блытаніна пачынаецца. Вось гэта я правяраў, дарэчы. Проста гэтая штука вядзе ў іншае месца. А, і вось яна помпа, якая... Добра. Это скарот быў у іншае месца. Добра, не кранаем. Это на Новый год. Падаем униз. Ідзе я? Вось у гэтым пакоі я магу пайсці ўправа, але я зараз пайду ўлева. Таму што мне падаецца, я нешта не даправерыў тут, правильно? Я просто не рызыкнуў. А, вось тут унізе. Вось сюды. І гэта просто невялічкая сакрэтачка, якая дае мне дадатковы працэсар, дадае дадатковыя ўзроўні абароны, які не стакуюцца за кожных трох ворагаў, за кожных трох пераможных ворагаў. Гэта, дарэчы, цікава. Толькі ён да халеры патрабуе. Вельмі файна для боек, асабіста зацяжных, калі табе далёка патрэбна заходзіць і няма магчымасці ніяк палячыцца. Ачмурэць, блин. Трошки лухтанейка атрымалася зараз. Ён стрэліў мяне ворагам, калі... Так, усё, валим отсюль. Мяне зараз заб'юць. Пойдем захаваемся. А там есть магчымасць была, можа. А, тут поблизу есть. Блин, поблизу можна хутка вярнуць сабе броню. Яшчэ раз з ім паразмаўляць. Як ты ўсё яшчэ працягваеш знаходзіць новыя шляхі, як трапіць сюды? Калі б я быў ты, я бы пайшоў яшчэ, каб ён праверыў мае індыкатары напрамку. Каб ён пераправерыў мае індыкатары напрамку. Але хто бы... Я ж не магу... Як гэта, блин. Карацей, але мне... Я не той, хто павінны штосьці казаць. Маё прасторнае адчуванне, мой недахоп прасторнага адчування амаль прывёў да маёй смерці адзін раз. Я чытаў, як звычайна ў абсерваторыі, калі я пачуў жудасны грукат. У выніку моя зацікаўленасць мяне перамагла, і я пайшоў праверыць, што там адбываецца. На жаль, я трапіў у дрэннае месца. Я праваліўся скрозь вялікую дзюру, увесь шлях скрозь дах Нексуса. Я думаў, што я змог бы узлезці зноў па абвалу, але у той... Так. Але ў той час мне падавалася добрай ідэяй, каб, ну, ты ведаеш, знайсці свой шлях, знайсці маю гісторыю. І наступнае, што я ўжо ведаў, я захрас вось тут. Так што хто я тут, каб чытаць табе лекцыі? Я не шкадую ў сваім рашэнні, і я амаль скончыў. Калі б я заставаўся там, я бы ніколі гэтага бы не зрабіў.
Падаецца, што ён разам з вокам вось гэта абломкі там уніз трапіў, гэта ён. Вялікі абвал, які быў. Ён яго літаральна бачыў сваімі вачыма, там, дзе вока ўпала. А гэта значыць, што ён упаў дзесьці прыкладна 400-500 гадоў назад. Калі я правильно разумею. Блин, амаль. А, пачакайце-ка, гэта скарот. Это ўсяго-то скарот, правильно? А, не, это мапа не адчынена. Вітанкі. Рука працуе ў сакрэце, але мне падаецца, ёй гэта дрэнная вада патрэбна для чагосьці. Так. Тут шмат чаго цікавага. Блін, я ўпэўнены, туды можна трапіць. Блин. Вось, оверсіра знайшлі. Ці магу я яшчэ штосьці тут зрабіць, не? Оверсіра адляціць, і мы зможам тэлепартавацца, дзякуючы яму. І гэта будзе маім скаротам, так? Узровень, спадзяюся, не... Я іду. І... Росінейт, дзякуй вялікі, што выцягнуў... Так, дзякуй вялікі, што працечку прыбраў. Час цягнецца даволі доўга пасля 524 гадоў. Ці старуху ўсё яшчэ кіруе тут, альбо я прапусціў яе замену. Мне так цікава даведацца ўсё, што здарылася. О, чэл, табе не спадабаецца. Табе не спадабаецца. Блін, яшчэ адзін трэмор. Яшчэ адзін трэмор. Гэта значыць, што сэрца яшчэ... Гэты трэморы, гэта наступства таго, што сэрца спыняецца. Сэрца карабля. І сувязь, роботы пакрыху пачынаюць адключацца. Гэты чэл, можа быць, нават не перажыў гэты трэмор. Так, ён яго не перажыў. 524 гады ён чакаў, калі яго хтосьці вызваліць, і тут ён помер літаральна, зрабіўшы крок адсюль. Росінанте, па-за межамі ремонту. Зараз мы адкрылі праход у бібліятэку гэтую. Чакайце-ка, шляхі не працуюць, мы занадта далёка. Што за лухта? Няўжо сховішча ўвогуле адарванае ад усяго, ад рэшты ўсяго? Опанькі, вітанкі. Рэд. Мне падаецца, гэтая труба вядзе напрамкі да Мэл. І да таго, хто яе скраў, таксама. Я спадзяюся, кліент, ты гатовы. Мы не палезем пакуль. Мы яшчэ праверым некаторыя месцы. Я думаў, я ўвогуле тут сакрэтку знайшоў. Блін, ну няўжо. Няўжо я ніяк не вярнуся. Блін. Блин, не атрымліваецца. Оп,
Забраліся. Можа зараз атрымаецца. Таму што я вось гэту лакацыю не праверыў до конца. А, ну тут і праверяць не было чаго. Я зараз па сутнасці просто выбіў час. Ну так, тут просто не халера. Оп, проляцелі. Ну ўсё, тады можам зараз захавацца і паспрабаваць да рукі прабрацца. Рука, для тых, хто не ведае, рука гэта сістэма, якая займаецца тым, што будуе. Гэта па сутнасці зборнік, як бы зборачны цэх. Яна па сутнасці тут кіруе, яна працуе ў гэтай ніжняй частцы. Яна стварае, а як мне? Вось так. Яна па сутнасці стварае розныя тут прылады, якія павінны дапамагаць у гэтым месцы. Рука ведае шмат чаго. Рука гэта адзіная штука, якая не звар'яцела у пэўным сэнсе. Яна заўсёды была нейкая агрэсіўная і з сваімі сакрэцікамі. Дарэчы, у мяне здароўе зменшылася зноў. Вось, і ў яе ёсць нейкі план. Яна ведае, у чым нашае прызначэнне, калі мы да канца яго не ведаем. Але мы ведаем, што нас паспыталі. І карацей, рука сочыць за тым, яна нас выпнула адсюль і сказала не вяртацца. Зараз мы да яе зноў ідзем, таму што яна скрала Мэл. Мэл гэта яшчэ адзін робот, які займаўся стварэннем розных прылад, і яна нам дапамагала. Вось. Карацей, пытанняў шмат. Пытанняў шмат, і зараз, можа быць, гэтыя адказы на гэтыя пытанні мы, можа, штосьці, нейкую новую інфармацыю атрымаем ад яе. Нічога новага не кажа. Ну што, паляцелі тады. Павінна прывесці нас да Мэл і да рукі. А вось і Мэл на фоне. Так. Гэта ты, дзяўчо? Як ты мяне знайшла? Табе не патрэбна было прыходзіць. Яны цябе сажруць. Асцярожна, яны ідуць. О, ён мосток разбурае. Упс. Ау. Трэба больш баявы набор зрабіць. Падлавіў мяне. Цікавая канцэпцыя. У ўсіх аметрыдваннях здароўе з часам расце, а ў нас змяншаецца. Яно ў нас як бы змагаюся за тое, каб яго мець больш. Вось, дарэчы, цікава, што было бы, калі бы я не падвялічваў сваё здароўе. Па сутнасці, мы пачынаем дзесьці з 3-4 там пунктаў, і я набіраю сабе паляпшэнняў, і ў мяне вось яны набіраюцца, так? Я гэтыя паляпшэнні збіраў на працягу гульні. І па карху трэмары сэрца сюжэтныя яны зменшаюць мой максімальны запас здароўя. То бок зараз вось на 4-м удары я павінен быў бы згубіць усё здароўе, якое мне было ў пачатку, таму што мне пачатку роўна 4 і было. Зараз у мяне 7. Бок я павялічыў яго поўнасцю, але ў мяне засталось толькі там 4 чорненькія і 3 рэальныя ў мяне засталось. Мне цікава, як гэта працуе. Тыпу, можа быць, ад гэтага залежыць канцоўка, дарэчы, я не здзіўлюся, калі так. Такое вельмі верагодна. Тыпу, залежыць ад таго, што ты набіраў паляпшэнне сабе здароўя ці не, ты можаш атрымаць іншую канцоўку. Я думаю, гэта магчыма.
Блін, треба було білд переробити, може бути. Більш бойовий зробити. Що цікаво, я зараз можу з нею не розмовляти і і пойти просто далей. Так. Моє здоров'я маль мінус. Ай-яй. Осталося пошнє здоров'я. Не зауважив кропельку. У мене насамрэч ёсць выбор, я магу Мел не ратаваць. Я там не зауважив одразу, але я могу просто пайсці далей. Я, конечно, выратаю Мел. Потому что чаму бы не? Потому что что, тут босс просто так стоит? Я же босса отлупцовать так само ожидаю. Так, гэта мы прибираем. Гэта мы прибираем. Берем мы як мага больше, вось это мне так само не спотребится. Набираем больше себе пошкодженняў. Я могу нечто упихнуть такое гэткае? Так. Руки. Вот это подманку можно генерировать, якая тут не вельмі спотребится. Пашкоджанне подвышается, калі пашкоджанне па ворагам подвышаюцца, калі у нас не поўная энергія. Мы можем сабе гэта упихнуть, але я не ведаю, які момант я могу сабе гэта паляпшэнне ў прынцыпе атрымліваць. Дадатковы ўзровень абароны. Вось, дадатковы пункт здароўя. Ну і давайте няхай будзе больш на акры. З яго дропнецца ж, правильно? Потому что я больш не бачу, што мне такога таннага яго ставіць. Оп, полетели. Блин. Одразу помылка. Ау. Абсолютно знову на ровному місці собі пошкодив. На Ластер Инфом отправляется 500, дякую, Ріки. Блин. Не парирую атаку гэтую. Ау. Я ось не упевнений, де його. Мені потрібиться, хоча потрібиться у повітря його бити. Давай, чел. Я здесь пробиваю насамрэч. Это будет прям долгая бойка. Ого. А як гэта я павінен быў пазбягаць?
Это будет душный босс. Блин. Складаны будзе босс. У яго прям да халеры здароўя. І тое, што я зараз не гледзячы на тое, што я падавысіў свае там пашкоджанні. Яго забойства зойме пэўны час, мне патрэбна яшчэ ідэальна яго парыраваць. Ну і зменшанае здароўе ні халеры не дапамагае. Так. Пачаў страляць. Другі раз. Ёсць. Ледзь я яго прабіваю. Калі паглядзець маё здароўе, колькі яго лупцую, яго здароўе ледзь спусцілася ўвогуле. Зараз ён павінен пачаць новую фазу рабіць. О, блин. Як он так дацягнуўся? Раней не дацягваўся. Давай. Давай, стреляй. Оп, раз, два. Давайте. Амаль його перемогли. Апс. Зафейлил. Ау. Я ще раз зафейлил. Є, чат. Перемогли. Так, зараз ми протягнемо, я тільки чат наганю. Про нудний созвон прочитав, так, ага. Ну, бувають. Що там за созвон так хоч був? Після перезапуску у 2017 году Beyond Good and Evil 2 перетворилася у з лінійного сіквелу в амбіційну екшен РПГ з відкритим світом, масштаби якої перезаходять оригінал у десятки разів. Де ще при Анселі відбулося. Траса, не буде сапраўдний Baldur's Gate. Beyond Good and Evil 2, буде нейкі новий Starfield. Ну, типу, шчыра, яно выглядало супер амбіцыозна. Прям пужаюча амбіцыозна. Я не верыў у тое, што есть такія бюджэты на такую гульню. Вось. І тое, што потым паказалі геймплейны трэйлер значна пазней. Ён нейкі, ну, такі сабе. Типу, там, калі геймплейны трэйлер апошні, не той, які быў са светом там амаль на 90% адрендерены. Вось, а вось такі прям сапраўдны геймплей, там нешта са стэлсам, вось гэта ўсё. Ён такі нейкі, тыпу, я бы ўсё роўна гэта пагуляў, але падазрэнне ёсць, што нешта гэткае такое сабе можа быць атрымацца. Добра, давайте вызваляць mail. Не чакай падзякі. Я твоей дапамогі не пытала. Але мне падаецца, без цябе і Рэда я бы мяне ўжо тут не было.
Корабель становіцца небяспечным апошнім часам. Я недооценивал, наколькі ўсё дрэнна. Магчыма, я павінна ну, типу, трошки быць, як это, не так жорстка ставіцца да хлопцаў. У любом выпадку, я вярнуўся ў свой воркшоп. Паразмаўляй за мной, калі ў цябе будзе час. Добра. А тут мы зараз до рукі дабяромся. І рука будзе незадаволена тым, што мы вязня забралі, гэта, вызвалілі. Так, то есть там цікаво. Ладно, не цікаво. Запихивай назад. Я маль упал. Блин, там вода поднимается. Не зауважу, что узровень изменяется. Да блин, не бачно, что я там роблю. Я зараз помер, или выключно з-за того, что я не бачу, что я роблю. Так, давайте зменим знову збор наш. Модифікатори, кропельки накри. Так, додаткове здоров'я можна прибрати. Гэта у нас сюди пойде. І я, може бить... Я навіть не ведаю. О, нехай басейн накри, буде нічого не коштувати. До речі, неблаго було би зараз полепшиться. У меня такий фокус отримається, ні? Ти повернувся назад зараз і полепшення я можу якось собі тримати. Тому що ядер у мене зараз до холери. Прям шмат. Так, это я сюда еще не траплю. Давайте вернемся назад. Реально, за полепшениями, потому что Мэл вернулась, и магчыма они себе набывать розные. Есть куда кропельки потратить. Так, ось тут лифт повинен быть. Дякую, чему и вернемся. Так, там нельга. Это я и так веду. Где лифт мой? Так, і адсюль тут недалеко. Треба тільки зрозуміти, як ось. Ігноруємо його просто. Оп. Чат, я трошки баганув эту штуку. Я ще одну штуку зламав. Я думаў, што ён знікне раней, але бачыце, я там сяджу зараз не на сваім месцы. Добра, давайте шляхі і у Nexus адпраўляемся. Мэл павінна быць там. Знайшоў кубік, ну, пакуль гульню я не зламаў, але як мінімум розныя дзіўныя рэчы я пачаў ужо рабіць. Я там у асноўным ўсё скончыцца на тым, што я сам сябе стаўлю не там, дзе я павінен быць. Візуальная анімацыя ламаю. Так, тут уже прибрали все. Мэл уже порядок навела. И танки. Когда твой, что твой сябр сошел? У ей были добрые манеры, ніколи ничего не зламала.
Мне падаецца, ведаючы яе паводзіны, я бы сказал, што яна пойдзе так прама, як толькі магчыма, пакуль яна не дасягне яе так названага края сусвету. Так, у нас сяброўка сышла. Што? А модуль падзяка. Абсолютно не падарунак называецца. За одну кропельку толькі она нам прадае яго. Нікому не кажы, у мяне ёсць рэпутацыя ўсё ж таки. Не халера сабе моцная якая хрень. Карацей, тое, што я вырытаў, гэта прям круто. Вой, давайте або яшчэ одно сабе здароўе сабе атрымаем. 2 кампанента набудзем. Атрымалі сабе ўзроўні. Пашырэнне колькасці слотоў. І яшчэ 10 слотоў. Адзінае, што на модуль дэфрагментацыі не хапае ядзер. Карацей, што я нам дала? Там паляпшэнне, якое вяртае нам броню, калі мы крыху пастаім на зямлі. Ось такая хрень. Гэта прям моцна. Гэта у гэтай гульні гэта прям жесть, як моцна. Я бы нават зараз, можа быць, і неяк білд свой перарабіў, каб мне гэта ўлезла. Так. Вось яна, улазіць. Просто тады можна адмовіцца ад гэтых басейнаў накры. І просто карыстацца як ёсць. Зараз давайте паглядзім, колькі яно будзе вяртаць увогуле. Я зараз паспрабую. О, вы глядзіце. Вось он слой дадатковы. Просто дадатковае здароўе. Я яго згубіў. І ён вярнуўся. То бок у мяне ёсць одно здароўе, якое будзе да мяне вяртацца заўсёды. Ачмурэнна. Для вось гэтых самых, для паркура ачмурэнная рэч. Я для даследавання просто тое, што патрэбна. Давайте ўниз. Кроўвуля. Па сутнасці так, толькі я так разумею, што калі пойдзе маё рэальнае здароўе, яна ўсё роўно будзе вяртаць мне адзін слот. І кроўвулья, ну, карацей, працуюць трохі па-рознаму, але сэнс агульны паркур спрашчаецца ў некалькі разоў. У Hollow Knight можна было лячыцца, калі пажадаеш. Тыпу, ну, ты пабіў ворагаў і атрымаў сабе здароўе, ну, атрымаў душу, палячыўся за душу. То пакуль ворагі навокал цябе ёсць, ты можаш сябе вярнуць. Тут такога няма, тут нават адсутнасць, нават калі ў цябе ворагаў, ну, ворагі ёсць, няма, гэта ўсё пашкоджанне табе. Так, а як, куды мне тут? А, вось тут наверх. О, я мог бы что-то выбраться, так? Не мог бы. Так, вось тут захаваемся. До речі, символь на книзі. Символь на книзі ось такі. У мене є такі? Не, я не памятаю, хто гэта дакладна. Гэта часам не рука, не? Гэта рука, гэта символь рукі, бачите, чырвоненькая такая. Добра. На Divinity Original Sin 2 отправляется 9500, дзякуй вялікі. Мы яшчэ не полностью проверили тое месца, якое я очистил. Мы зараз туды вернемся. Я збегаў спецыяльна да Мэл, каб яна мне дала, што там можа даць. Ну, па сутнасці, амаль усё яе набыла, акрамя аднаго паляпшэння. У меня толькі ядзер не хапае зараз. І на Divinity Original Sin 2 яшчэ 9500 отправляецца. Дзякуй. Мы зараз хутчэй за ўсё будзем сутыкнемся з рукою.
Досягненечка. Опс. Ось зараз я згубив здоров'я, криху поставив на землі і отримав собі броню. Оп, згубив. Ну нічого, зараз паркур я можу собі спроби і експерименти робити, не настільки ризикуючи. Опс. Нормально. Это что у нас? Знову скороти? Чекайте-ка. Так, ти мене ведеш. У той покой тільки з іншого боку. Там просто справа можна було докладно яще проверити. Давайте-ка вниз все ж таки сходимо. Там секреточка 100% есть. Ось тут. А, ні, там стена подається повністю, так? Блін, не бачно, ні холера. Я ожидаю вельми туди у правый бок, бачите? Там есть штуки. Не заважу. Во, до речі, я згубив зараз здоров'я, давайте поглянемо, як моя броня працює. Я надає тільки додаткові слої. Так, добре, там нельзя пролезти. Ніяк. Я спробував, добре. Треба шукати інші шляхи. Ага. А як мені обиходить його? Не розумію. Ось так. Тільки мені скончилася моя та хрень. Блін. А да, ё-моё. Не, нечто йде не так. Бридж конструктор портак. Не, хоча за все прийдеться зараз помилку управляти. Он же не портак, он портал, правильно? Зараз виправлю. Так. Зараз управління буде. Вітаю, Вячеславич. Вітанки. Бридж. Угу. І зараз я опошню знайду. Есть. Не проблема. Я по красе гляджу варіанти, як я можу трошки пошук зробити на этом самом. Так. А, блін, а що мені робити-то? Глядите, мені не хапає енергії просто щось там пролезти. Я просто шукаю зараз спосіб, як зробити, може, нейкий пошук простенький собі. Ну, хоча б нейкую подобність, як шукала. І питання тільки у інтерфейсі, як вам повідомити, що ого, там, типу, ну, короче, як інтерфейс на гэта повинно працаваць, то, что вы будете уводить неправильно, і яно вас выправить. Альбо яно будзе само знаходзіць калі... Ну, блин, я карцей пагляджу яшчэ, што-нибудь придумаю. Так, я не ведаю, як залезці, да рэчы. То бок там, я разумею прыкладна, што ад мяне паркур жадае. А, блин, а чаму ў гэты раз атрымалася? Я столькі разоў ужо спрабаваў.
выглядзіце. Быццам бы так і планаваў. Воу, на фоне штосьці адбываецца. Цікавыя тут рэчы нейкія. Вось, і карацей, шукаю нешта, каб вам выпраўляла аўтаматычна за вами памылкі. Ну, тыпу, знаходзіла, у чым праблема, і на правільнае адпраўляла, нават калі вы неправільна ўводзіце. Ну, вось. Пытанне толькі таго, як, ну, тыпу, насамрэч мне патрэбна таймер зрабіць, і гэта больш прыярытэтна. А ё-моё. Карацей. Наколькі я разумею, мне патрэбна проста ўдала момант падлавіць. Калі ён будзе вось так рабіць. Амаль. А, не тое. Давайте яшчэ адзін індуса наймі, каб выпраўляў памылкі. Вітаю, паладзін. Не, там ёсць алгарытмы, якія пошука, якія такія штукі могуць абыходзіць. Ну, тыпу, параўноўваць строкі паміж сабою. Блін, а ё-моё. Які таймінг павінен быць? Мне падаецца, я амаль раблю тое, што патрэбна. Крыху проста трохі не тое. Айо. Так, у меня лечение ближайшее далеко. Давайте зараз будем осторожно користаться, чекайте, покуль у меня слой будет подниматься. Ось, кожный раз. Да чаму зараз мы не чапляемся, не нацеливаемся нормально? Достябу куды пролетая. Да, чат. Я ну так не рабіла ранее, что за хрень, я зараз не могу зрабіць нават просто зачапление. Очмуреть просто. Ладно, чакаем. Добра, што я зараз гэта магу па сумнасці без конца. Я не ведаю, што ён робіць. І як, і чаму яно так атрымліваецца. А як? А чаму раней атрымлівалася, зараз не атрымліваецца? Што за хрень? Ну, я зразумеў, падаецца, таму што я скакаў вось там, дзе ён уязджае. Оп, атрымалася. Усё, не, нормально. Атрымалася, добра. Добра, атрымалася. Это дзверы зачынены з іншага боку. Індуса, які запускае нейронку. Так, ну, ён і будзе, типу, насамрэч, сядзець чалавекам, які будзе ўпраўляць гэта ўсё. Это зачынена з іншага боку. Так, а дзе я? А дзе я? Чат. Куды я забраўся-то? А, вось он уваход. І ўсё, я зразумеў. Так, вось дзе я. Это месца, якое я не мог прайсці дагэтуль. Я дзверы з іншага боку адчыніў. А лепш каточка. Не, ну каточку шмат, яму ж там праца. Котики не любяць працу. Навошта яму гэта патрэбна? Слухайте, мне падаецца, бліжэйшае захаванне насамрэч зверху вось там. Альбо пайсці даследаваць, у мяне ж ёсць вось гэты дадатковы слой. Не, давайте наверх сходзім. Я ждаю сабе мапу адчыніць. Ось, карацей, ёсць спосабы пошук зрабіць больш разумны, без неабходнасці нейкія звыш натуральныя рэчы ўсталёўваць. Я гэта магу зрабіць, але адзінае, што у мяне як бы... В прынцыпе, можна было бы на выходных, конечно, гэтым заняцца, але я даў сабе зараз зарок, што на выходных я нічога не раблю. Увогуле нічога.
Прям примушаю себе не робить, нават калі хочацца. Трошки дзіўнае адчуванне. Типу, збіраешся нешта рабіць, але не робіш. Оп, зноў зламалі, вы глядзіце. Так, унізе мапа прамалявалася, і вось он скарот наш. Дзверы вось гэтыя збоку справа яны зачынены, але там яшчэ можна прайсці. Гэтага чэла ігнаруем просто, ідем далей. Это не той, каб крытычны функцыянал. Так, я думаю, што таймер значна больш крытычны. Ну, на таймеры ў сэнсе гук нейкі, таму што без яго вельмі непрыемна. Я пропускаю даволі часта ў чацвер, я пропускаю момант, калі скончваецца галасаванне. Занадта часта. Раней я просто бясконца займаўся тым, што кантраляваў гэта і сачыў за гэта вачыма, то бок я на гадзіннік просто паглядаю кожныя там 10 хвілін. Вось. І гэта, конечно, неблагая звычка, але калі ты расслабляешся і там сканцэнтруешся на гульні, то у выніку прадзяўбаная будзе. Там наверх нічога няма. Правильно? Нічога ж няма? Правильна гульня? Не, нічога няма. Босс. 100% босс будзе. Альбо бойка хотя бы. Які ти оригінальний, а? Опс, нормально. Давайте, где мое покрытие. Вітаночки, я очень потейто. Дайте-ка момент. Это падаецца ў гульні, але паветраная трывога ў гульні чуецца... Ну, я чую паветраную трывогу час ад часу. Это в гульне. Я просто перепроверяю уже третий раз, и я такие. Там тонко-тонко, тихо-тихо. Я не могу это разбивать. Гульня, а что ты со мной робишь? Блин. Так, чат. У мяне зараз лютае непаразуменне, тому што... О, пачакайце-ка, гэты калідор паказвае, што там яшчэ вышэй кудысьці можна. Няўжо я прапусціў нейкі праход? Відавочна. Блин, падаецца, што так. Эх, блин, па новай зараз. Twitch баніць імя Ганс? Не, ён зацішыў Ганс Су. Я не ведаю чаму. Мне абсалютна нічога не зразумела. Типу, ён час часу вельмі дзіўна не блакуе. Я нейкі абсалютна, типу... А, ён раней мы там нешта абмяркоўваем рэйкі, так? Ну, там, посядзець каля райкі, вось такое... Ён, карацей, райкі блакаваў. Дагэтуль. Вось такі прыкалдасы. Упс.
До речі, чисто теоретично, а що буде, коли номер 1 і номер 2 будуть мати одну і ту ж кількість балів? Гляді, заўсёды, каб прасунуцца на першае месца, ну, то бок, напрыклад, ёсць гульня на першае месца, так? Каб заняць першае месца, гульня з другога месца павінна браць столькі ж балаў і крыху больш. То бок, гульні там могуць мець аднолькавую колькасць, але калі гульня трапіла на першае месца, тыпу, было, напрыклад, першае месца было 40 000, так? І другая гульня набірае таксама 40 000, і яна апынаецца на другім месцы, не на першым. Таму, каб ёй другой гульней патрэбна перабіць, ёй патрэбна набраць 40 100 хаця бы. Там, насамрэч, 40 001. Вось, яно так працуе. Так што яно не гэта самае. Не канфліктуе. Вось, вам заўсёды патрэбна перабіваць, калі аднолькавая колькасць пунктаў будзе, вось, як вам паказваецца зараз, тая гульня і пераможа пры аднолькавай колькасці пунктаў. То бок тая, якая была раней на гэтай пазіцыі. Заўсёды патрэбна перабіваць, калі вы жадаеце заняць месца вышэй. Это абавязковае правіла. Грала ў гачу, дзе галоўным унутраным мемам было, што бот баніў слова сіла. Лухта нейкая. Што за жесть, навошта? Оп, тут яшчэ нейкія сакрэтачкі. Так, там нейкі шлях наверх ёсць. І яшчэ штосьці. Зараз будзем разбірацца. Блін, а як яго, типу, чакаць, калі ён на мяне паедзе, вось тады яго праскокваць, так? Да, блін. Я не вельмі разумею. Типу, мне, па ідэе, патрэбна дачакацца моманта, калі гэтая хрень на мяне паедзе. Просто, а як я наверх выйду-то? Ну, типу, зноў на самы-самы верх. Я не ведаю. Это лухта нейкая. Давайте забьем. Просто. Забьем на той кавалок. Так. Ай, не атрымалася. Да. Да. Боже, пошли назад. Нешта, як звычайна, тут карацей вось гэтая лакацыя чырвоненькія, яны прям складаныя па паркуру ідуць. Ціснем усе кнопкі, а ўсё трымаецца. Я спрабую, я шчыра спрабую. Яна амаль усе націснутая адначасова, не дапамагае. Слухайте, такое адчуванне, што я вось тут могу пролезці. Я там амаль праскочыў. Ну, вы глядзіце. Паркур? Які нахрен паркур? Вы бачыце вось тую всю лакацыю злева, можна просто скіпнуць вось зараз. Угу. Блин. Лепшае вырашэнне праблем, не грузіць галаву праблемамі. Так, так, гэта заўсёды не вырашаць праблемы, гэта таксама вырашэнне. Блин. Даю. Так, зараз. Мы, дзякуючы гэтай хрэні, ну, якая мне захоўвае здароўе, гэта прям цуд. Угу. Я могу бясконца просто спрабаваць нейкія розныя штукі, а не ісці роўна туды, дзе я ведаю, што рабіць. Не хапае сіл ксонксаўскага рэгіена.
Не справа гэта бегаць пасля кожнага паркуру сегмента на станцыю. Так. Не, ну глядзі, у мяне зараз ёсць рэгент. Тыпу, вось зараз ён ёсць. Але для гэтага спатрэбілася, тыпу, большая частка гульні. Блін, я мапу выпадкова націснуў. Оп. Як мы лёгка. Угу. Там на версі нічога ж няма, наколькі я разумею. Оп. Здаецца, няма. Няма. Добра. Ау, у нас переехала. Потому что, по сутнасці, реген у мяне ёсць. У меня зараз ёсць одно здароўе, якое мне вяртаецца, калі я, ну, што б я не рабіў. Мне просто патрэбна застацца на зямлі пэўны час. Вось оно одно здароўе мы атрымалі. Дадатковае. Комбайном? Так. Там літаральна просто нас херак і переехала. У апошні момант. Так. Куди ми зараз прийдемо-то? Босс? 100% нейка бойка буде. А, знову гэта чел. І гэта павінен быць таксама скарот потым. А, не, гэта ўсю гэтую лакацыю чыняю. Можа мне... О, мне зараз паляпшэнне дадуць. Ліст ад Томо. Усё мае сэнс. Это вельмі можа быць важным. Самск. У нашых перлінах знаходзіцца брудная гэтая вада. Гэта тое, з чаго мы зробленыя. Ты ведаў наконт гэтага? Ты ведаў гэта ўсё і не сказаў мне? Я зараз сябе поўным дурнем адчуваю. Рэчы, які даведаўся наконт нас, наконт таго, чаму і як працавалі в дызайне і як працавалі дызайны падарожнікаў для нас, я не пэўнены нават, што гэта ўсё важна. Мы зроблены з пераапрацаванай атруты. Не дзіўна, што нашыя працэсы пачынаюць дэгенераваць з часам. Магчыма, няма ніякага лячэння ўвогуле. Няма ніякай надзеі вярнуцца. Як мінімум для нас. Але магчыма, так, магчыма, тут ёсць яшчэ існуе шанс для наступных пакаленняў. Не лячэнне, не, але хутчэй вакцына. Мне трэба дабрацца да крыніцы. Да Crucible, я забыўся, як гэта перакладаецца, дзе адкуль бяруцца нашыя перліны, Томо. Яны зроблены з гэтай бруднай вады. І вось он Crucible. Дарэчы, можа быць, гэта тое месца ёсць там унізе. Так, я пропусціў. Это былі мясцовыя пчолы, тыпу такога, так. Не, так переехала комбайном, гэта ж типу класіка. Добре, я зрозумів. Поехали. Самск. Это першы раз, калі я вярнуўся ў сховішча пасля таго, як раздзяліўся з Хайлін. Якое дзіўнае адчуванне. Вельмі складана ўявіць сабе Тома тут. Яны не былі пабудаваны, каб прайсці ўсе гэтыя пасткі смярцельныя ў аўтаматызаванай фабрыцы. Самі падарожнікі былі забаронены тут. Зоркі. Я не сумую па гэтаму месцу зусім. Але як мінімум я магу падрыхтаваць сябе да яго. Ён хоча даць нам зараз паляпшэнне, якое якраз таки прабівае гэтую, ну, фіолетавую хрень. Но сюда есть месца, якое я ніколі не магу дацягнуцца. О!
Я павінен ударыць вось гэтую штуку, так. Угу. У самых глыбокіх глыбінях. Нават пад індустрыяльным Беллі я зараз. Оп. Оу. Дзе адбываецца рух. І мне хацелася, каб я мог дакрануцца да яе сэрца. Не разумею. Не разумею, хто гэта дасылае нам усё гэта. Блин, я атрымалася. Я ожидаю чуць яе пульс под маёй рукою. Хто гэта? Хто гэта можа спрабаваць дагрукацца до нас? Добра. Мы зараз можам прабіваць гэтыя хреновіны. Але я яшчэ жадаю кое-чаго праверыць. Ці магчыма тут? Немагчыма. Там шкло паўсюль. Ага, такі вось скарот. Цікава. Ну-ка, ну-ка. Глядзім мапу. Мы пропустили одно месца, дарэчы. Там... туды ўсё ж таки можна пралезці, так? Мы зараз можам гэтыя сцены разбіваць. Гэта прям геймченджер зараз. Мы можам зусім іншыя штукі рабіць. Ой. Ага, мне зараз праз гэту лінію перашкод. Так, прыйдзецца прабірацца. Ці не? Ну так, я могу спокойно тут пройти вниз просто. Ну як спокойно. А ці могу ли? Не упэўнены, што могу. Блин, реально я не упэўнены, што ў мяне атрымаецца зноў туды трапіць. Придется обыходить. Скорее ожидаю там зацаніць. Але цудоўна, мы зараз можам шмат куды пралезці. Может, это просто песня, якую шеи корабля проигрываю весь час. Я не думаю. Я не думаю. Я не упэўнены, хто гэта спрабуе. З намі быццам бы хтосьці спрабуе звязацца. Пачування. І пра гэта кажа Томо. Не Томо, як ён? Самск. Вось гэта, які нас паляпшае. Ён кажа, што да нас быццам бы хтосьці спрабуе кожны раз дагрукацца, калі ён паляпшэнне нам робіць. Ён заўважыў гэта, але не ведае, што гэта такое. Да блин. Да. Да, нейкая. Па ідэі, я павінен карыстацца ворагамі як асновай для свайго перасоўвання. Вось толькі праблема ў тым, што... я ж могу не абавязкова так рабіць. Боже. Такая лухта, бомбы спрацоўваюць проста таго, што па ім б'юць маленькія. Вось он страляе, там поўны гармідар адбываецца. Бомбы самая непрадуманая хрэнь у гэтай гульні. І вось гэты момант вельмі дзіўны, таму што па сутнасці яны актывуюцца ад ворагаў, а ворагі з'яўляюцца часткай паркурнай секцыі.
Усё атрымалася. Там, калі з першага раза не зрабіць гэтага, то пакуты. Просто пакуты. Я зараз зноў уверх паспрабую. Атрымліваецца, вось гэтыя ўсе хреновіны. Яно таму тут і залезла, таму што гэтая брудная Gloomwater гэтая, ну не брудная, а дрэнная вада. Яны просто не ведаюць нават, што гэта такое. Яна ўся з яе мы зробленая, ну, машыны. І гэта поўная жэсць. Блін, а папярэдні час атрымалася? О, калі я б'ю зараз ворагаў, і яны калі ўлятаюць, я зразумеў. Зараз кожны раз, калі я атакую ворагаў і адкідваю іх, яны ўлятаюць і могуць разбіваць штукі. Так, будем чакаць. Туды наверх можна залезці. Пытанне просто, чаму ў мяне не атрымліваецца. Я ожидаю за столь зачапіцца там, каб пролезці, але нешта не атрымліваецца. Ну, занадта высока. І энергіі там няма, каб зачапіцца за што-небудзь. Як это зрабіць? О, блин. Гэта неасцярожна. Без дрыўка просто гэта немагчыма. Ну, тыпу, я не магу там нічога зрабіць. Мне патрэбна туды, я неяк. Як я туды траплю? Можа быць, з іншага... Блін, я высел, хто займаюся. Хутчэй за ўсё, гэта ўсё... Можна неяк вярнуцца просто назад? Мне просто падаецца, магчыма, я павінен туды трапіць праз верх і разбіць сцяну просто. Вось і ўсё. Вось оно рашэнне. Чат, трэба ўжо скончваць, і я тут пайду памру. Просто. Вось так. Таму што гэта самы хуткі спосаб мне вярнуцца назад. Я просто губляю час зараз. Мы яшчэ пагуляем, можа, 5 хвілінак і будзем скончваць, таму што час даўно ўжо настаў. Я тут засядзеўся. Заўтра у нас альбо скарочаны, альбо ўвогуле адсутнасць стрыма. Не упэўнены яшчэ. Не магу гарантаваць нічога. Паглядзім. Вось, таму што заўтра прыйдзецца з дакументам бегаць. Па МІО у нас, па сутнасці, амаль ёсць магчымасць атрымаць ключык. То бок нам не хапае выключна... Блін, вось сюды. Нам не хапае сабраць яшчэ сакрэтныя пакоі перлінак, і мне падаецца, зараз з бегучымі здольнасцямі мы можам іх нават усе сабраць. Можа быць. Гэта мне яшчэ прадстаіць даведацца. Вось, але я думаю, што мы можам. Я думаю, ўжо ўсе здольнасці, якія метроідваніі, вось гэтыя здольнасці, якія адчыняюць мне праходы, яны былі дасягнуты, і я магу гэта ўжо рабіць. Так, гэта выбіта. Вось тое, што я хацеў выбіць і паглядзець. Я думаю, адсюль я магу забраць штуку, якая там ляжыць. Зразумеў. Переключальник. Ага. Модификатор, так. Ага. Ухиление генеруе шарт энергии. До речі, не слабо, насамрэч, далеко не слабо. Тут бессенсовно. Идем улево.
Я могу вернуться назад? Могу. И там еще можно стены разбивать. Тут шмат чего можно разбить. Прям до холеры стен. Так, только тут показывает, что вот эту хрень не разбить. Прям ніяк. А бомбу? Навошта она тогда тут подвешена? Может, я могу ее не атаковать там? Что-нибудь зарубить ее? Цікаво. Я могу там пробраться. Блин, шмат чого можно проглядеть. Цікаво. Так, я нават не упэўнены, што тое, куды я іду, варта таго. Але ўсё роўно пойдзем. Угу. О! Я могу зараз у ворагаў, зразумеў. Карацей, калі я атакую мелкімі хреновінамі, я могу зараз крышталікамі карыстацца як зброяй, і я буду наносіць крытычнае пашкоджанне ворагам, і яны будуць хутчэй паміраць. Я думаю, што калі кінуць трапіць у ворага проста маёй атакай, ну, тыпу, у шмат якіх баявых зонах ёсць падвешаныя крышталікі, якія раней выкарыстоўваліся выключна для мабільнасці. Зараз, я думаю, імі можна скарыстацца як зброі. Так, гэта мы не кранаем. Я ждаю наверх. Вось туды. Потому что я дагэтуль не мог там пробиваться, ніяк пролазить. Блин, не дотягивайся. Да ё-моё. Ранее атрымлівалася. Чат, я буду зараз кончу, потому что уже прям затрымаўся. Ай-яй-яй, ды... Атрымлю. А, я справа залазіў. Вось я узгадаў, як я залазіў. Я не злева лез. Цікаво, бомбу я могу? А ё-моё. Блин, а як яна выбухае некалькі разоў? Ляснутыя бомбы. Бомбы ўсё яшчэ праблема. І, дарэчы, я не ведаю, тыпу... Як? І што як я павінен гэту бомбу? Яна не чапляецца, яе не атакаваць. Яна можа выбухнуць імгненна. Звычайна атакі не прабіваюцца. Я не разумею. Я нейкім чынам павінен мець магчымасць бомбу кінуць. То есть як я закідаю зараз ворагаў. А? Што зараз адбылося? Яна паляцела туды, але нешта лухтанейка адбылася, быццам бы. Што за хрень? Вось яна быццам бы туды і паляцела. Але гэта не аслабіла структуру, а ніяк. Я не разумею. Я прям не разумею, як гэта пакой працуе. Добра, на гэтым скончваю.
У рейд збегаем. Давай паглядзім, хто ёсць. І буду закидывать рейд. Пасля гэтага сам пабегу па працы. Заўтра у нас альбо скарочаны будзе стрым, альбо адменіцца, але патрэбна, вельмі патрэбна разабрацца з гэтымі самымі. З дакументамі. Я бачу толькі незнарока, вось да яго і палетім. Добранька, чат. Яшчэ ёсць шанец у нас выбіць ключыкі, калі не, можа быць, я дзе-небудзь, можа быць, заўтра буду рабіць дадатковы стрым. Ну, карацей, нешта прыйдзецца, можа, дадаткова стрыміць, каб нагнаць, каб мы маглі, каб я хаця бы вам адзін ключык выбіў. А то я ні халеры не паспяваю. Добранька, добранька. Ляцім да незнарок. Да пабачэння.